you left them all. Freedom, fire in my soul, fire in my heart. Till you see me on the other side of stars. I'm going. Oh, the journey starts from where we did first step. No one's sure what lies ahead before them breath. Stand up. Brothers may be rough and tough, but we will live somewhere. Nothing easy, get up and go, get it go. Sometimes this journey is about cliches, not about the destination, not a world. No matter how far, No matter how far, how you go, how you go, how you go. long can you Come on, live? no time to waste. Gotta set your light, go get it burning. Добрый вечер, добрый вечер. Мы сёння працягнем далей праходзіць персону. Ёсць у нас невялічкая штука у самой гульне. Мы вельмі блізка да канца, 10 блізка да канца. Не ўпэўнены, ці можам мы трыгернуць зараз канцоўку. Магчыма, можам, магчыма, не. Я не ўпэўнены, як дакладна канцоўка працуе ў Persona 3. Хутчэй за ўсё. Я думаю, што нам патрэбна спачатку дабрацца да верха самага. Мы ўжо амаль на самом версе. Зараз з гэтай жа камандай мы хутчэй за ўсё да самага верха Тартару і дойдзем. За гэтую ноч, калі не атрымаецца, то можа проста яшчэ адну ноч возьмем Тартара і толькі дайдзем на апошні кавалачак, паглядзім. Мне падаецца, мяне ў прошлы раз адпінаў там танк нейкі. Мне падаецца, гэта праблема невялічкая для нас будзе. Карацей, мы не так далеко ад самага верху. На самом версе мы павінны сустрэць Нікс. Нікс з'явіцца праз месяц, праз 30 дзён. Я не ўпэўнены, ці нам патрэбна для гэтага нешта будзе рабіць дадаткова. Мне сумневаю, што мы проста возьмем, дабяремся да верху, мы адразу сустрэнем Нікс. Не павінна, правильно? Спадзяюся, не павінна. Вось, інакш тады мы зараз будзем змагацца з апошнім босам гульні. Хутчэй за ўсё гэта не будзе. Хутчэй за ўсё нам ўсё ж такі трэба дачакацца месяц. Пакуль гэта увогуле пачне, трыгерне па падзеі. Так, у нас каманда даволі стомленая. Нам патрэбна, мы можам зараз. Я захаваўся, так? Мне гэта і ёсць захаванне маё. Давайте з паверха працягнем. Гэты паверх з дзвярыма манат, які я не... Там вельмі моцны танк нейкі. Я туды не пайду, я зараз пайду адразу наверх. I know this is an awful, terrible place, but this area is somewhat beautiful. Гэтая лесвіца, па ідэі, павінна і прывесці нас адразу да самага верху альбо памежнага паверху. То бок усё яшчэ некалькі паверхаў уверх трэба прайсці. Яна адчувае вольную тэрыторыю без сцен некалькі паверхаў уверх. Это хутчэй за ўсё ёсць абяцанае месца. Добра, я так разумею, можа яшчэ чарга будзе босаў. Усё, я зразумеў. Вось яно, зачынены праход. На самую вяршыню мы не можам прайсці з-за таго, што не дайшоў час. Атрымліваецца так, мы зараз чакаем, тут ніякіх замайдзенняў няма. Вось нават адсюль бачна, вось вяршыня там знаходзіцца. Мы амаль каля самого месяца. Так, гэта і ёсць наш тэлепорт. Вяртаемся да ўваходу, гэта і ёсць максімум, які мы можам прайсці да 31 студзеня. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Добра. Тады я, можа, сыйду. Вітаю, Рэгана. Я толькі што праверыў нашу максімальную паверх, на якім можам зайсці. Я зараз вяртаюсь туды і яшчэ раз пакажу. Мы знаходзімся на памежным паверсе паміж... Дзе тут бачна? Чаму ён паказваецца па-іншаму? Вось сюды трэба выйсці. Далей мы па лесвіцы не паднімемся. Гэтая тэрыторыя, хутчэй за ўсё, не будзе адчынена. Гэта апошні... Наш навігатар сказала, што прыкладна яшчэ некалькі паверхаў, але вышэй мы не паднімемся без дазволу самой вежы.
Ось. План такі. Зараз у нас буде ліміт 30 дзён до конца атрымліваецца гульні. У нас есть одна дверманат, якую мы не проверили, потому что там сил трошки не хапае, знатно моцны танк там сядзіць. Мой план такі. Зараз мы саходзім, дадзім усім адпачыць. Можа яшчэ па дарозе там за апошнія 30 дзён мы пойдзем і паспрабуем гэтай дверманат, але я так разумею, яна нам не абавязкова зусім. Навіны. Было нейкае сабранне новай рэлігіёзнай групы. Паліцыя працуе над тым, каб пацвердзіць, і нічога не вядома. Няўжо рэлігійная групоўка, нейкія рэлігіёзнікі адчуваюць набліжэнне Нікс? Так. Календар. Цырымонія новых студэнтаў. Я так разумею, пасля Новага году. Один выходны, нічога, за гэты месяц амаль нічога. Ну, па тыпу падзей не тое, каб шмат. Паглядзім, куды гэта ўсё зайдзе. Ну, захавацца, ў прынцыпе. Так, гэта мы прабілі вежу максімальна. Давайте возьмем захаванне трэцяе. Самый верх вежы. Так, я бачу ваши нават паведамленні з відзікам. Я, на жаль, не адказаў, у мяне не было часу нармальна пасядзець у Твіттары больш чым 5 хвілін за апошні час. Я ў асноўным адпачываў гэтыя выходныя проста і амаль ні да чого не дакранаўся. Я не зразумеў, там DLC як стендалон такое будзе, альбо трэба нейку кантэнце дайсці да яго. Ось, я так не супраць яго пастрыміць, мне цікава. Вельмі файна. І шкада, што дрэнна прадаўся за Invincible, як я разумею, з навіны. Пакуль не зразумел. Ну, добра, як выйдзе, так па стріме паглядзім. Так. Што мы можам рабіць? Нам так-то, ў прынцыпе, няма чаго, так? Яшчэ выходная. Ідзем размаўляць проста з рознымі людзьмі, атрымліваецца. Як жа шмат гэтых... Літаральна, на гэтай тэрыторыі усе зараз пад уплывам Нікс, акрамя вось майго сошал-лінка і аднаго чэла. І гэта, я разумею, новыя постары новай рэлігіёзнай групоўкі вось тут справа. Good day. Ліза, не жадаеш пацарваць? Мне ўсё роўна няма чаго рабіць. Яна яшчэ не ўпэўнена, куды яна жадае пайсці. Ну, я запытаў, я не рабіў амаль. У мяне шмат незробленых. Very well then. І калі сошал-лінка няма, чым можна ўвогуле заняцца? Давайте, хутчэй за ўсё зорка будзе каля мола. Не, яго няма. Літаральна, вось, амаль усе людзі, толькі тыя, з кім можна інтэракцыі хоць якія ёсць, толькі тыя людзі не пад кантролем. А все астатнія з сіндромом апатыі ўжо. Вельмі сумная. Тут-то... І смецце паўсюль дадалося. Вось што я дакладна скажу, паўсюль больш смецце, і вось зараз яшчэ лістоўкі гэта дадаліся. Ну давайте тады, нас застаецца толькі кароль бургераў. Хлопец. Гурман наш. Мне ўвогуле, в прынцыпе, пофіг на яго сошал-лінк. Так, вельмі цікава. Разборкі ў яго нейкія свае. Пазней тартар, а навошта нам?
Ну, в прынцыпе, мы там можам пайсці ў тартар. Нам-то нішто не замінае. Hey there. Гэта мне нічога не дасць. Ew. Мы там можам... Адзінае, што я магу уявіць сабе, мы заходзім у тартар, забіваем той... праходзім тыя дзве раманад і выходзім з яго. В прынцыпе, гэта адзінае... Тут так-то не тое, каб шмат чаго рабіць, акрамя зараз у тартар хадзіць. Давайте забежим да яго. Мы не будем пробивать усё, мы літаральна вось один коридор это зробім. Там, як я сказал, там танк непрыемны, якога лупцаваць вельмі доўга. Але можна на яго зараз усю ману высадзіць. Так, падрыхтоўваем каманду спецыяльна. Ён, мне падаецца, пад яго можна літаральна і каманду падабраць, толькі не памятаю, чым яго слабыя і моцныя бакі. У гэтым камплекце можна ўзяць Карамару. Карамару даволі моцна, але ману яго не шмат. І можам узяць Акіхіка, мне падаецца. Так? Так, давайте, можа, Акіхіка. Ён з маланкай. Альбо Кена, у якога узровень нізкават. Вот такой, вось такой камандай пойдзем. Ось, 55-й паверх. Okay, let's get to it. Вось он коридор. Можна было бы адзінае яшчэ вось не той, каб псавацца ў тартар, а падмацаваць зброю. Некаторых персонажаў зброя такая сабе. Вось давайте на усялякі выпадак апранем самае найлепшае, што ў нас ёсць. У нас не тое, каб нешта дрэннае, это і так-то і апранута. Яно ўжо амаль у самым найлепшым. Ну і так вельмі добра. Карамару бы толькі адзенне лепей. Ось это пакінем. Ось он, кляты танк. Пакуль не змагаемся, я выкарыстаю паляпшэнне. Так. Ось аура. І шокнуюся, не памятаю. Ага, і тут не дапаможа. І, у прынцыпе, ўсё астатняе не патрэбна. Паехалі. Мы вельмі свежыя, павінны, у прынцыпе, справіцца. Спадзяюся. Я не памятаю, чым яго слабыя моцныя бакі, толькі адно. Цемра, ласка. Добра, Фенром можна пробивать його. Так, маланка. Сподіваюсь, у нього резиста нема до маланок. Нема, цудовно. Бо я пам'ятаю, мені не вельми удалий набор був. Щоб з ним змагатися. Зараз подається більш удалий. Мы его можем. Мы можем бафы так-то накинуть. Альбо мы могли и персон себе еще набрать. Так, резист до огня. Ось, нарешті можна просканувати. Лед не подоходить, огонь не подоходить. В принципе, все остальное у нас по порядку. Мы можем бить тем, что и просто есть у персонажей. Добрая комбинация. О, слабость, да. Светла. Есть у меня нейкая. Угу. Вот это ослабим, наверное, трошки.
гэта ўсё не мае сэнсу. У мяне ёсць яшчэ, чым бы такім моцнае. Я жадаю нешта такое гэткае, каб прабіваць яго як мага больш. Мне тут ёсць... вось. Яму гэта не дапаможа, вось ты, мне падаецца. Massive Almighty Damage. Давайте за гэтага самага. Калі ўсё яго слабасцяў няма моцных. Оп. Будем усё мана выкарыстоўваць. Разбираемся с танком. Я так разумею, мы можем просто скипать дни. Как я мог тут просто проматывать неуполненные. Потому что нават адносіны нам не вельмі патрэбныя, так сказать. А там 30 дзён яшчэ. Ну, довольно бодро его бьем. Что мы можем яшчэ? Это ослабить его. Трошки полячить всіх. Цікаво, ці магу я не зняць... Мне няма персон, якія бы здымалі з праціўніка... Ау! Гэта ж... Вось так, гэтым праблема была ў мне і дагэтуль. Але ж... Это просто шмат пашкоджанняў. Просто паўтарым бойку. Мне не вельмі хочацца зніжаць складанасць. Потому что я лічу, што я павінен справіцца як ёсць. Баку бы з яго здымаць, вось гэта было бы цудоўна. На его накладываем статусы. Накладываем на себе бафы. Я могу. Ну, в принципе, ничего не заставить, а тебе. А ладно, как светлом не забили меня мгновенным. От тембры у нас головной герой нават лечится. Адзіная слабасць яго святло. Заблокаваў? Чаму мяне тады забіло? Я не разумею, калі я могу блокаваць яго. Дзівосна. Я адзінае, што разумею, у мяне няма ніводнай тэургіі на пачатак гэтай бойкі. Так, усё на сябе падмацоўваю, і мне няма чым здымаць. Можа, мне патрэбна спецыяльна для бойкі з ім персона, якая можа здымаць бафы ўсе. Так, по здоровью. Зараз берем, на всех накладываем баф.
1628 пошкоджений, это просто не переживается. Это просто не. Адзінае, як я магу яго прабіць, гэта мне можа пашанцаваць і вось як зараз. І проста ў майго галоўнага героя ніхто не б'е. Это адзінае, як я бачу, можна гэта выправіць. Давайте будем выкарыстоўваць прадметы на падняцце. Вось, паднімем лекары. Бо я не жадаю пераключаць персону, гэта рызыкоўна. Тэургія ёсць. Так, і зараз падымаем яшчэ персонажа. Не, пачакайце-ка, дзе ён? Вось гэта мне падаецца. Так. Ваф. Ну і добра. Працягваем его біць. Да гэтага мы не перажывалі нават адну яго поўную зарадку патронаў. Калі я зараз дастаткова хутка буду актыўна атакаваць, то я магу гэтым скарыстацца і ну, мне просто павінна пашанцаваць насамрэч. Каб галоўнага героя ён не атакаваў пад серыю сваіх атак. Насоўваем усіх. Отпушная страла, не наклаў статус, добра. І працягваем херачыць проста ў яго. Мы пашкоджанні нашыя увогуле у поўным парадку. З такой камандай мы яго прабіваем даволі добра. Яго засталося там колькі 1/3 зараз. Адзінае, з-за чаго мы можам не прайсці яго, гэта нам не пашанцавала, і галоўнага героя проста ўсё выкарысталі. Так, абарону усім адзнізілі. Я магу... Ці ёсць? Вось. Гэта статусы толькі. А ёсць прадмет, які бы зняў усё гэта. Не здароўя, а зняць... Так, это полностью здоровье усім вяртаю. Шкоджанні розныя, розных типаў. Так, атаку усіх падвышаю. Вось абарону можна усіх падвысіць, але я шукаў групу ўсіх. Это одного только. Усе статы. Вось, у нас есть гемы, это их только тетракорн. Цікава. Вось гэта я накладу на галоўнага героя. Альбо гэта была фізічная атака. Блін, я не ведаю. Страла, якую ён б'е. Хутчэй за ўсё фізічная. Просто каб ён адбіў гэтую фізічную атаку назад. Але ж я не ведаю, чым ён накладна будзе. Давайте статусы ўсе сабе вяртаем. Вось, наши статусы зараз у парадку. У ідэале мець просто з персону з такім магчымасцем. Вітаю, Алексей. Нічога не зразумела. Гэта нармальна, мы дастаткова глыбока ў гульні, каб гэта нават на пальцах просто хутка распавесці. Але коротка, у сістэме ёсць набор элементаў, кожны контрыцца нейкім элементы паказваюць, ці можаш ты атакаваць
павялічаную колькасць пашкоджанняў альбо паменшаную. Плюс яшчэ ёсць розныя дэбафы, напрыклад, можна накласці статус, што бо вышэй атака будзе альбо слабей атака. Вось моя задача зараз заваліць гэты танк. О, перажыў. Добра. Амаль памёр. Атрушаная страла. Sorry. Так, страцілі двух персонажаў, але мы ў парадку. Насамрэч у парадку яшчэ. Падымаем яшчэ персонажа. Это будзе Юкары. Падымайся, давай. Працягвай біць. Гэты танк, у яго наступная механіка. Ён настаковвае бафы на сябе, як патроны па тыпу, і ён становіцца ўсё мацней і мацней з кожным разам. Але... Вось. Зараз паднімем яго. Полностью вярталі здароўе ўсё. Галоўнае героя вяртаем, выкарыстаем прадмет. Полностью здароўе. Полностью. Давайте. Галоўны герой полностью здоровый. О, не трапил. Зараз накладываем бафы на усіх. Все персонажи зараз пробафаны, атрымалі сабе атаку і трапнасць. Так. Патроху справляемся. Так, крытом ён прабіў, зараз нанесе яшчэ одну атаку. Не трапіў, цудоўна. І зарадзіў два снарады. Калі ён набірае 4, ён найбольш небяспечны, і ён праводзіць 4 атакі. Гэта амаль адразу забівае каго-небудзь, каму не пашанцавала. Так. Вось гэта. Цудоўна. Мы можна зараз яго і заб'ем. Добра. О, не тое. Вось гэта. Маланка. Ёсь, амаль. Эй, ласка, не забей. Вось одна атака. Другая. Нашел слабость. Галоўны герой не трапіў. Ёсць. А это не 4, але ўсё роўно шмат. Так, можна паляпшэнне усім. Давайте. Давай-ка. Я не только часто гэта выкарыстоўваю, неабходнасці не было. Зараз кожны персонаж будзе наносіць у 2 разы больш пашкоджанняў на наступную сваю магічную атаку. А гэта даволі шмат пашкоджанняў на ўсю каманду. Ёсць. Вынеслі яго. Good work out there. Так, нам, у прынцыпе, не той, каб шмат патрэбна. Вось, няхай досыць будзе. Паспрабуем. Мне ёсць варыянт зараз в гэтым калідоры прасунуцца далей і паспрабаваць перажыць яго поўнасцю. Але гэта... Я разлічваў, што нейкія ўзнагароды, можа нейкая зброя будзе. Пакуль так не выглядае. Вельмі шмат усяго патраціў. Давайте паспрабуем, паглядзім, што за наступны бой. Калі гэты бой будзе зараз зноў складаны, я просто падніжаю складанасць, бо гэты калідор мяне забівае. Ёсць некалькі, мы можам пафарміць яшчэ і вяртацца да яго, але мне не вельмі ёсць жаданне. Powerful enemy spotted. Так, пакуль не змагаемся. Hello. That's Паляпшэнне. Ну, поехали. Спадзяюся, ён не горш, чым было. Зараз. Потому что танка его сама не... А можа і горш будзе зараз. Ну што, цемра на ўсіх. Один адлюстроўвае, добра.
Слабасцяў няма. I'll go with. Добра. I can read you like a book. Пакуль нічога злоснага ад іх няма. В прынцыпе, можна жыць. Let's do it. Caesar! This is bad, isn't it? Так, статус гэта непрыемна. Давайте-ка паспрабуем іх усіх зняць. Не атрымалася. Oh, that was close. Nice reflexes, Yukari-chan. Так, зноў цемра па ўсім. Адзін адбівае, да і пофіг на яго. Блін, з-за страху не атрымліваецца атакаваць. Так, пачакайце-ка, які палячыў? Вось гэта мне падаецца. You? Someone might run. Так, гэта слабы да ветра. Could I scan on this enemy? Кануем усіх, пофіг. Гэта слабы да льда. У іх ёсць слабасці. У гэтага няма слабасці. Darkness has no effect on this enemy. І ў гэтага. I've already Але scanned гэта this вось one. ёсць куды біць. Адзін льда няма. Ну, You can hit a weakness with this. You have a skill that can hit a weakness. так, гэта ў аднаго ворага. Трэба прадмет хаця бы выкарыстаць, мне маны не хапае. Полностью вярнуць усю ману. Ау. Yukari-chan, don't let the fear get to you. Пум-пум-пум-пум-пум. Гэта адбіваем маланку, добра. Будзем біць кагосьці, трэба знайсці нейкую цэль сабе і яе толькі збіваць. You dodged the attack. Nice one. Цудоўна. Так, правы лечыцца. Ну, блін, страх. Your fear will pass in time. Just stay strong. Гэта можна атакаваць усіх цемрай. Блін, да што? Кляты страх. Yukari-chan, don't let the fear get to you. Ды я пахадзіць не магу. Чтоб я не выкарыстоўваў. Kuro-chan. Давайте ў адну цэль вось на гэтага. Юнак лечыць у асноўным. You're going down. Now you die. Ёсць палову здароўя мінус. You dodged the attack. I have to do this. Isis. Ласка. О, адбылося нарэшце. Знялі статус. Выцягваем. Барону падняў. Так, што я магу, што я магу? Я магу па слабасцям пайсці ім. Дзякуй, Локі. О, яшчэ і ракул. I'll go with. Пакуль не будзем ракула выкарыстоўваць, мне трэба падняць аднаго чалавека. Час не складанасць неблагі. Вось калі яны мяне заб'юць, вось тады я магу яе знізіць. Так. Тут вось ты. Падняць. Ракула выкарыстаем наступным персонажам. Like this. Імгненна забіла двух. We're out of position. The best bet would be. I've already scanned this one. Блін, што мне рабіць? Так, падняць Just what the Юкары. doctor ordered. I'll get him this time.
station. Ну давай поднимем еще ж таки. Я ждаю, как бы вся команда отримала бафа, який б там бафа мені не дала. Мой оракул. Гэта вельмі складаны калідор. У параўнанні з усім астатнім звонку ад гэтага калідора там рабіць няма чаго. А, да что такое? Мне бафы дакладна патрэбна. Ну вось зараз пайшла гульня, калі мне патрэбны бафы і вось усё астатняе, я гэтым не карыстаюся. Таму што да гэтага неабходнасці вялікай не было. Да і што ты будзеш рабіць? Рок заваліла. Зніжаем складанасць. Калі што падвышу яе назад. Потым. Так, зніжаем. На ізі, бо не цягнем. Мы ведаем, што няма ніякай слабасці ў іх. А можна атруту паспрабаваць? Калі ласка, можа атруціш? Не на... А, пачакайце-ка, то бок верагоднасць таго, што верагоднасць накласці на іх саму атруту, яна існуе. Я магу іх літаральна такім чынам і забіць усіх. Бо іх даволі шмат здароўя. Так. Ну, ідэале было бы яшчэ атрымаць сабе персоны, якія могуць усё ж такі статусы неяк выгуляцца з імі, бо гэта жэсць. Знову гэтая херня са страхам пачалася. Так. Давай здымі страх. Не атрымалася. І лячэнне прыляцела ад яго. Оп. Зняў з яе. Цудоўна. Пацягваем яму аднаго біць. Яшчэ і шок на яго наклалі. Цудоўна. Зараз яшчэ і статусы паздымаем і зможам пазмагацца. Ёсць. Оракул. Поехали. Мне зараз бафы патрэбны. Калі ласка, дай мне ўсе бафы, якія тут ёсць. Угу. Цудоўна. Тое, што і патрэбна было. Зараз працягваем накладваць атруту. Калі пашансуе... Не пашанцавала, ну нічога. Мы паднялі атаку сабе. Ці магу я нешта... У меня есть увогуле. Вот такое сабе. Вось атрутай. Так як іх можна прабіць гэтым, паспрабуем праз атруту неяк гуляць. Поехала яшчэ. Давайте выб'ем аднаго, як мінімум з іх. Мне падаецца, таго, якога я б'ю, ён самы слабы з іх усіх. Ну, вы паглядзіце. Значна прасцей. Іх здароўе проста ў разы менш. Так, один лечится, добро. Передаем атаку. Треба просканувати їх. Просканували всіх ворогів, зараз ведаємо їх слабості і моцні баки. Чим би таким
Давай-ка зноў галоўны герой. Паспрабуем зноў атруціць. Пакуль не шанцуе, але трэба спрабаваць. Усё яшчэ няма атрута. Усяго пашкоджанняў? Чаму так? Няўжо лёгкая складанасць настолькі прасцей, чым нармальная? Таму што выглядае і канкрэтна так. Так, можа нейкія... Ну, працягваем. Праз тое ж самае б'ем. Атруту так і не накладзе, на жаль. I'll take care of this. Let's do it. Caesar! We're doing good. О, а чаму я раней гэтай магчымасцю не карыстаўся? Там 1000 пашкоджанняў без крыта, просто атакай. Only 2 left. What's next? You've got this. Блин, мне падаецца лёгкая складанасць, яна па тыпу ў раза 3 прасцей, чым высокая, ну, не высокая, сярэдняя складанасць. Вельмі што-то, нешта вось вельмі моцна спрошчана зараз. Мне падаецца яшчэ, ну, я згодны, што калі толькі ад гэтага, ну, толькі гэта і змяняецца, то гэта не такое сабе. Вось. Але ў такіх гульнях, мне падаецца, і нешта кантраляваць даволі складана. Мне яшчэ падаецца, у іх менш рэзістаў ва ўсіх. Ну, просто я па тыпу магу біць больш кропак ім. Мне такое подозрение, можа, не просачыў? Давайте вот эту фізічную. Бо на нешта... Няўжо ён такая моцная? Не, 310, гэта той быў нешта слабенькі. Усё яшчэ могуць забіваць. Калі пажадаюць, могуць вельмі хутка забіваць. Так, пацягваем. Ау, мінус крит. Треба підняти персонажа хоч якого. Ау, є ще крит. Тільки його у мене не пробивають. Так, где у нас тут поднять персонажа? Ось. У нас хапає зараз предметов, і, в принципі, нам у бойцы засталася толькі Нікс. То бок самы апошні босс у гульні. Тому, в принципі, ми можемо використовувати що завгодно. Так, зараз полечимося. А, і мені треба підняти ногу. Рамару, подимайся. Нічого відпочивати. Добре. Тембра. Давай-ка. Усё яшчэ будем спрабаваць атруту накласці. Шансы невялічкія. О, теургія з'явілася. Поехали. Мінус. Яшчэ і крытанулі теургією. Зараз кончим бойку. Ёсць. Я возьму гэтую птушку. А, блин, у меня ж некалькі картак. Трэба было паглядзець, што там яшчэ. Мне ёсць... Я трошки спадзяюся, што гэтая птушка мне дасць. Угу. О, тут ёсць яшчэ далей. Гэты коридор яшчэ не скончваецца. Колькі доўгі ён?
Не падаецца, гэта зброя для галоўнага героя, так? Так. Яшчэ плюс 100 магіі. Не магія, а мана. І блага. А ці варта так далёка мне заходить? Не могу... Не, захавацца не могу. Ну, давайте. Это павінна ўжо быць... Я ніколі не бачыў калідораў больш доўгіх за 3 боссаў. Таму... Это хутчэй за ўсё апошні. Які прахажу. Так, пачакай. Зноў выкарыстоўваем магчымасць аракула. Выкарыстоўваем ауру. Чакай-ка. А, ўсё яшчэ працуе. Добра. А што ў яе яшчэ ёсць такога карыснага? Ну, ўсё гэта не патрэбна, так? Так, гэта тут не працуе. І гэта таксама. Ну, добра. Доўгі калідор. Я думаю, што на яго цямра не будзе працаваць, так? Не працуе, ты паглядзі. Угу. Не только моцна яго пробіваю. Што? Няўжо ён будзе кожны раз? Кожны ход лечыцца на 300? Ні хренова, так? Так, я возьму... Чтобы таким... Бафы. Вось гэта. Давайте дебафаем, накладем на яго. Ёсць. Позмагайся з гэтым. Так вось, па баявой сістэме. Ворагі зараз ужо даволі складаныя з со сваімі камбінацыямі. Зноў жа, я гуляю так, быццам бы я перакачаны, перапампаваны супраць сваіх ворагаў. На маёй... Ну, тут такая справа, што атрымалася. Для мяне скачок адбыўся. Ворагі то нічога мне амаль не могуць зрабіць. О, ён яшчэ раз паходзіць. Толькі не гавары, што ты палечышся таксама яшчэ. Блин, ён зняў сабе дебаф. Давайте насамрэч палечым просто аднаго персонажа. Ось тут скачок адбыўся ў складанасці. Па ідэі можна гуляць праз... Я ў асноўным праз фізічных персонажаў гуляў. І, ну, таму што рэзіст да фізічных пашкоджанняў, ён не такой той, каб часты, і заўсёды ёсць верагоднасць крыта. Ну, здымаем. Дебаф накладаю на ворага. Ось, тут раптоўна выпалі ворагі, якім трэба заўсёды гуляцца з іх статамі, ну, з іх параметрамі. То бок, трэба накладваць на іх дебафы, бафаць самого сябе. Дагэтуль неабходнасці вялікай у гэтым не было, таму што ворагі забіваліся літаральна за пару гадоў. І большасць ворагаў была і канкрэтна такая. Так, тэургія ў яе ёсць. Наступная магічная атака будзе падмацавана, давайте вось гэта. Напрыклад, гэту тэургію у Юкары я амаль не выкарыстоўваў. Карысней было выкарыстаць проста атаку, чым мацаваць усіх. Але агулам гэта мае значна больш сэнса. Так, а ён... Давайте паскануем. А, у яго няма нічога, ён толькі лечыцца. Давайте вось гэта тады. $825 цудоўна. Так-то яе тэургія вось на падмацаванне ўсіх вельмі моцная, гэта прыемна. Так. Толькі сэнс яе выкарыстоўваць, калі ў цябе не паспеюць усе пахадзіць нават. Усе ворагі памруць раней. 1242. Ось гэта я называю пашкоджанне. Ну і вось. Даволі хутенька скончыўся.
Моя мета была толькі дамажыць яго мацней, чым ён паспявае лечыцца. Так, гэта не тое, каб мне патрэбна. Максімальны запас маны не вельмі патрэбны. Усіх персонажаў. Ну давайте. Персонажам у іх расце максімальны запас маны. Oh, hello. All right. Забираем наши ўзнагароды. Мы прайшлі калідор. І далей мы просто сядзім, матаем час да... Цікава як. Гэта ваш выхад, так? Альбо што? Nice. Гэта не было тара карткі, но яна апошняя, лагічна. Пачакай-ка, вось гэта яна ж павінна не адчыніцца. Нам патрэбна нешта, а не толькі... Ага. Цікава. Гэты калідор упершыню скончыўся нечым акрамя тупіка, і мне патрэбна нешта, каб адчыніць дзверы у канцы яго. Цікава. Зноў вяртаю сабе складанасць назад, бо мне літаральна на гэты калідор было гэта патрэбна. Так, складанасць. Вось яна, нармальна. Ідзем до ўвахода. Нам 30 дзён, 29 уже дзён. До конца. О, Элизабет. Good day. Here are my requests. Let's hear the result. Marvelous. Very well. На выход. Oh, hello. Выходзім з тэрыторыі. Я пайду зараз да жанчыны, якая паўзмацняем усю зброю. Там мы найлепшае паробім тое, што можам. Welcome. Яна дзіўную рэч гаворыць. Мой віда шапкіпер вось гэтыя. Яна гаворыць, уявіць сабе, што я буду працаваць з карыстачом персоны 10 гадоў пасля таго, як яна адна з даследчай каманды атрымліваецца. Нечакана. What? Which one? You've come at a Так, good што мы тут time. можам There are some узяць? new items you can create. Ёсць шмат моцных штук, толькі трэба на ўсё гэта паляпшаць персон канкрэтных. Крыло пачага анёла вельмі моцную можна сабе. Якая ж крутая тут ёсць зброя і ўсё ўвогуле You крутое. seem... What would you like? Толькі вось я не займаўся гэтым. Мне для гэтага патрэбна спецыяльна асабістых персон паляпшаць. So, what will it be? Ну хоць штосьці тут ёсць, можна гэта забраць. Вось гэта зробім Officer... Oh, here you go. Thanks for waiting. для Айгіс. Тут усе нешта ведаюць, акрамя нас ад Джунпэя. Гэта 100%. Блін, такія крутыя рэчы ёсць. Толькі патрэбна... каб... Come again. Зараз. На жаль, я не магу паглядзець свой інвентар пакуль. Так, Айгіс, забірай. Табе прадмет. Вось і 360 брані будзе. У нас новы прадмет нейкі яшчэ.
Плюс 50 досвіда. Толькі зараз ён выпаў. Пад канец гульні нам выпаў прадмет, які падвышае атрыманы досвід на 50%. Гэта вось ён з гэтага калідора выпаў. Тэарэтычна можна хадзіць зараз па ўсяму тартару і хуценька мацавацца. Ну, як хуценька. Грындзіць яго можна. Грындзіць яго жадання няма ніякага ўвогуле, ўжо хопіць на грындзерыся. Таму. Цікава, што можа яшчэ нейкі персонажы па тыпу, калі б з ім паразмовляць, яны такі: о, дык я таксама там у камандзе гэтых даследавальнікаў тартару быў. Ядзем бавім час з персонажамі, бо больш нічога няма чаго рабіць. Так. Гэты хлопчык, он бясконца памірае ад сваёй хваробы. Мы пакраху з ім падвышаем адносіны. Мне цікава, у чым яго, чаму яго персона, яго картка, як яна, аркана, называецца Сонца. Мне вось гэта цікава. I got really into my reading last night and never went to sleep. Ён прыходзіць сюды са шпіталю і адпачывае тут. I've lost sleep from the pain and anxiety of my illness before, but I suppose I'm not doing my health any favors like this. Thank you. Or rather, I suppose I should apologize. Я спадзяюся, што ён усіх перажыве. Калі паназіраць, людзей з сіндромам апатыі паўсюль вельмі шмат. Вельмі шмат. І толькі нашы літаральна толькі сошал-лінкі і некаторыя яшчэ застаюцца ў сваім сэнсе. It's been so long since anyone told me off for anything. I came out here because I was hoping to find you. I only have so much time left, you know. Do you remember when I said I liked reading heartwarming stories? There are as many stories as there are stars in the sky, but I don't think any of them are what I'm looking for. Ён праходзіць таксама пачытаць, і сёння ён не вельмі... Сёння ён не выспаўся з-за таго, што да познай ночы чытаў кнігі. Ось, яму вельмі падабаюцца нейкія пазітыўныя кнігі, якія распавядаюць штосьці пазітыўнае. Такія вось. Проста добрыя гісторыі. Ось, і ось ён разважае зараз, што іх можа быць... Ён не шукае нейкую вельмі асабістую гісторыю. The problem is, none of those stories were written for people like me. Праблема ў тым, што ўсе гэтыя гісторыі не напісаны для людзей, як я. I guess I'm just being selfish. Just like I am with you, too. You're always coming to visit me, keeping me company and talking with me. How much of your valuable time have you spent with me? Ну, так, то у мяне часу больш, чым у цябе. I don't deserve it. You're spoiling me. That's why I like you so much, though. У нас яшчэ амаль не развіты з ім адносіны, толькі ўзровень атрыманы. Sorry, I was in such a good mood that I overexerted myself. I'd like to see you again sometime. Welcome back. 28 дзён. У прынцыпе, неплохо было бы, можа, набыць прадметаў, гэтай самай, ну, аптэку схадзіць. Нешта пра яе ўвогуле забыўся. А мне яе можа быць карысна. I never felt like I never felt like We've got some new stuff. Take your time, browse. Так, лячэнне для ўсіх персонажаў. Давайте набярэмся гэтага. Got some eggs. 10 гэтага. What? Something not О, right? а дзе? I never felt Падняць аднаго персонажа, няхай будзе таксама Oh, десятак. thanks for coming. I never felt like What
Which one? Вось гэта таксама набор статусаў зняць. Так, гэта ўсё ёсць. Усё астатняе не вельмі патрэбна. Мне падаецца, было ў нас. The third school semester will be over before you know it. Ну, в прынцыпе, Done already? Thanks. это можа спатрэбіцца на бойце. Можа яшчэ, пакуль ёсць магчымасць аб'яднаць зараз персон некаторых. О, што такое? А, вось яна зараз. I shall be waiting. Яна зараз у школу жадае. Ну, зараз вечар яна нікуды не пойдзе. Here are my requests. Very well. Зазірнем. А, чакай, я назад магу забегчы. За дзверы. Зараз паспрабуем аб'яднаць персон. Можа быць. Можа проста прызавем нейкую персону, якая можа рабіць нешта са статусамі, таму што зараз вось гэты калідор, ён быў вельмі жорсткі. Літаральна з-за таго, што я не магу здымаць бафы з ворагаў і дэбафы, ну, дэбафы з сябе я магу плюс-мінус здымаць яшчэ. Registering, I see. Is overwriting acceptable? I've completed registration. Which will you choose? Так, вось гаруда ёсць. Што ўвогуле гаруда можа? Так, это на каманду. Я ж магу проста карткі даць. У мяне ж былі карткі. Па-па-па-пам. Are you finished? Давайте паглядзім. We look for Карткі, якія я амаль не выкарыстоўваў ніколі, зараз могуць быць вельмі карыснымі. Так, прадметы. Вось яны. Подвышае захіл. Подвышае крыты. Крыты, канцэнтрацыя. Абарона ўсіх ворагаў, неблага. Гэта тое, што можа быць патрэбным. Атака ўсіх саюзнікаў, добра. Дзе ёсць? Пашкоджанні, розныя пашкоджанні. Картку не бачу. Блін. А я магу? Тут, можа, у яе, у этой жанчыны, я магу картку атрымаць. Таму што я таксама гэтым не карыстаўся. Абмяняць картку. Так, просто на падмацаванне. Статусы менш. О, даволі неблагая картка. Дае трошки здароўя і маны пасля перамогі. Але ўжо не актуальна. Моц. Рэгенерацыі розныя. Усё не то. Блин, ну всё не то. Обменять предмет. О, вось гэта можна ўзяць, там у краме спыталі пра гэта. Так у яе можна даволі шмат чаго набыць. Цікава. Вось гэта мне патрэбна будзе. Статы дэбафы ўсіх саюзнікаў і бафы ўсім ворагам. Я возьму набор. Вось 11 няхай будзе. І тут таксама 12 яшчэ. Ну, 10 няхай будзе. Гэтага павінна хапіць на апошнюю бойку з галавой. Просто будзем выкарыстоўваць прадметы, бо няма магчымасцяў даходзячых.
Thanks. We've got some new stuff. Take your time, Новые bruh. предметы отчинились у меня. You got Ехал. everything you need? Come again, yeah? Добре. Ну, кайфи. Добре. Лепей поздно, чем ніколи. Разобрались с такой важной речью. Малый, пошли каву приготовишь. All right. Sometimes adding milk and sugar is nice, but I usually take it black, of course. Цудовная If кава. you feel like me. А у нас увогуле школа ёсць. Па тыпу, усё яшчэ выходнае, і як доўга гэта працягнецца? Трэба зазірнуць у календарык. Ага, вітаю. Не зараз, не пойдзем да яго. Паглядзім, што якія яшчэ варыянты у нас ёсць. Што ўвогуле адбываецца, калі вы, можа, толькі далучыліся да стрыма? Мы зараз у самай апошняй частцы гульні. Я не ўпэўнены, ці мы пройдзем сёння, бо і гэта яшчэ трэба праматаць 27 дзён і падрыхтавацца, добра падрыхтавацца к бойцы з Нікс, апошняй істоце, якая апусціцца на самую вяршыню вежы Тартара праз 27 дзён. Мы рыхтуемся да бойкі з ёй. Калі яна апусціцца, дакранецца да зямлі, усё чалавецтва проста перастане жадаць жыць. І ўсё. Нават нягледзячы на тое, што яна яшчэ не спусцілася, шмат людзей ужо пад яе ўплывам, і ўсё становіцца значна горш і горш з кожным днём. Так. Я жадаў паглядзець, што ў нас у календары. Бо у нас нават школа будзе хутка. Калі тут? Я так разумею, пачынаючы з 8-го. Да канца тыдня яшчэ. Блин, офіцер яшчэ гаворыць, што ў яго нешта ёсць. Мы да яго не заходзілі даўно. I'm counting on you. Пададзім нашае смецце. All right, I'll take that. Браня. Running a little sale today. What are you looking for? У прынцыпе, для ўсіх Got трэба some stuff набыць you might рознай find useful. брані. So feel what are you looking for? Take as long as you need. А што What are you Айгіс? looking for? Ага, усё вырашыў Айгіс, але я там вельмі добрую ёй здабыў не так даўно. Кену дакладна патрэбна набыць. That what you want? All right then. Разу апранем. Не будзем прадаваць папярэднюю. What are you Карамару. looking for? Таксама ён вельмі адстае. Everything looks great. It's all yours. Take as Так, long as you Айгіс я need. ўжо паглядзеў. Міцуру таксама патрэбна. That what's great. It's all yours. Оу, блин, там трэба было апрануць. Take as long as you need. Everything looks all right then. Take as long as you need. Everything looks great. It's all yours. What are you looking for? Everything looks great. It's all yours. Take as long as you need. Так, ну і галоўны герой у парадку таксама. What А are you looking абутак? for? Не Take as вельмі. long as you need. Take as long as you need. What Таксама are you looking нічого. for? О, ось ти. That what you want? Great. It's all yours. What are you looking for? Take as long as you need. Бля, Great. It's all yours. Take as long as you need. Кена так само такое собі. Ну ось, добре, ми на грошики ефективно потратимо зараз. Take as long as you need. Так, аксесуари, халяра знімі, What are зброя. you looking for? Хто відстає по зброї у нас? Юкари відстає по зброї. That what? All right then. Джунпей так само моцно відстає. That what? All right then. What are you looking for? Акіта
Софійка. It's all yours. Take as long as you need. Everything look good. All right then. Просто по усім по максимуму зараз. Everything look good. Great. It's all yours. Take as І long as you need. Карамару. That what you want? Take your time. That what... All right then. Удобно. All done here? Be seeing you. Мне падаецца, калі б я гэта ўсё набыў перад тым, як ісці ў гэты калідор з манатамі, ўсё было бы значна прасцей. Мне падаецца, аднаму персанажу нейкаму я не апрануў самае новенькае, што ён там атрымаў. Зараз я пераправеру. А каму гэта было? Хтосьці дакладна не ў самым лепшым. Хто з вас? Прызнавайцеся. Ну, тады прыйдзецца зараз кожнага пераправяраць, бо я не ведаю. А, вось, знайшоў, як мінімум. Добра, давайте уже список до конца дойдем. Проверим. Ту-тум. Все на месте. И... Ось только Юка... А, вось у Юкары яшчэ не было ў парадку. Ну и вось. Мы зараз экіпіраваліся. Мы падрыхтаваліся. Працягваем скіпаць час. З кім там... А, с хлопчем. Где ты там? Гэта хлопчык, для тых, хто не ведае, ён галоўны ў клубе мастацтваў, але ён таксама з'яўляецца сынам аднаго там па тыпу дырэктара шпіталя нейкага. Яго тата жадае, каб ён стаў хірургам. Ось, у яго дамова з татам, што калі ён пераможа ў спаборніцтве па мастацтву, то тады ён можа працягваць займацца мастацтвам. Калі ён не перамагае, то ён проста сварачвае і становіцца хірургам. Вось такая дамова зараз. Ну нічого, трошки адносіны з ім падвысілі, і ён плануе сваю кар'еру мастацкую трошки. Як проста стаць хірургам, не быць мастаком. У яго талант. Ну, ён талантлівы, ён можа быць вельмі талантлівым хірургам. Ён ведае, што ён бянтэжыцца, ён ведае шмат ужо, нягледзячы на тое, што ён толькі падлетак. Ён ужо пра медыцыну ведае да халеры. Проста падабаецца яму іншае. Вось у чым штука. Ён бачыць сябе больш мастаком, чым хірургам. Але нават ён вось зараз у гэтай размове, ён трошкі па тыпу, а хто кім я буду, калі я буду мастаком, па тыпу, гэта ж, ну, ён не вельмі сур'ёзна да гэтага ставіцца. Он не лічыць гэта паўнавартаснай прафесіі, нават сам ён. Так, шмат людзей паводзіць сябе дзіўна. Магчыма, гэта неяк задана з Нікс. Чаму нам не пайсці ў Тартар? Не патрэбна. Не, мы можем ходить у Тартара, в принципе, спамить, як яны, просто все персонажи такие, а может давай у Тартара, а может давай у Тартара? Вось толькі сэнсу в этом не тое, каб ёсць, толькі калі мацавацца. А вось, ну, у сэнсе ўзроўню. Мы можем раздабыць сабе самыя найлепшыя персоны, вось гэта ўсё, але мне падаецца... Ну, не патрэбна. Я думаю, мы справимся і так. На гарбаткі трошки. Нават Карамару, у сэнсе нават Карамару. Я просто, ну, размова далей пайшла, і я трошки згубіўся. Нават Карамару ждае ў Тартар.
Усе жадаюць стаць мацней, але зноў жа мы прабілі тартар до конца за один дзень, ну па тыпу, ну як мы за 2-3 стрымы прабілі яго до конца, але гэта была одна ноч для персонажаў. Пойдем с футболкой, все устранимся. Я CD-dysk з музыкай набыла. I know. Why, certainly. Мы все равно все помрем. Насамрэч, ну, па логіцы па персонажаў, літаральна у нас няма ніякіх шансаў. Ну, па тыпу, мы іх паспрабуем сустрэць Нікс і паглядзім, што будзе. Можа, я зараз і раблю вялікую памылку. Можа, зараз патрэбна кожны дзень хадзіць у тартар і мацавацца. І па тыпу ўсё больш нічога не рабіць. Грындзіць тартар, пакуль не выносіць усё там за адзін заход. Я магу ўвогуле неяк штосьці падвысіць сваім персонажам. У іх ёсць жа магчымасці. Вось гэта. Так, у яе ўсё ў парадку. Тосьці, усё яшчэ Кіріджа не максімум. У яе няма паляпшэння там. Усе астатнія... Так, толькі Кіріджа. Атрымаецца з ёй проста кнігі пачытаць. Я так разумею, больш няма чым заняцца. З ідэі персонажаў у тым, што яны не ведаюць, ці атрымаецца ў іх перамагчы хоць штосьці. Яны ўсё ўспрымаюць, што ўсё кабда. Ну, слухайте, давайте просто будем ісці спаць у другой палове дня. Не вельмі эфектыўна па логіцы персоны. Гэты шанс вельмі важна выкарыстоўваць, але зараз я не бачу сэнса ні прабіваць тартара, ні мацаваць адносіны, потому што усе, хто мне цікавы, яны ў школе знаходзяцца. Праспаць увесь час неблагі варыянт, мне падабаецца. Так. Ну, з персонажамі будзем сустракацца, тыя, якія нам цікавы. Просто, напрыклад, вось гэты тоўсты, я не ведаю, я магу яго палепшыць адносіны з ім. І гэта паляпшае персон у тартары, толькі я ў тартар хадзіць не буду ўжо. Oh. Yeah. Oh, that's right. Зноў Oh, вечар. it's you. Вось, зноў я ўжо не Кіріджа прапаную ў тартар пайсці. Усе мне вельмі такія па тыпу, можа пойдзем? Трэба падрыхтавацца. Лепей падрыхтавацца. Ты не жадаеш падрыхтавацца? Я такі, блин, ну можа рэальна я нешта недастаткова падмацаваны, там мяне паб'е гэтай Нікс. Может, для супакоения просто апошнія там 10 узроўняў тартара час часу будем прабягаць. Блин. Ужаюць на мяне. Вось, карацей, гэта будзе захаванне, дзе я не мацуюсь. У нас яшчэ 25 дзён. Павінна быць ўсё ў парадку. Калі што, падзнізем просто складанасць. Вось яна, 91 гадзіна і ідэальна. Больш я не кранаю гэтае захаванне. Не буду мацавацца. Калі ўсё дрэнна скончыцца, то буду сам у гэтым павінны і магу на яго вяртацца і калі што мацавацца апошні месяц. І спаць. Канец канікул зараз будзе на апошні дзень сёння.
Доволі хутенько ми проматуємося. І зараз знову спать. Яна першая, Айгіс першая, хто не прапанавала пайсці ў Тартар. О, пачакайце-ка. Карамару, ты не жадаеш на шпацар? Пайшли. We'll wait for you here. School resumes again tomorrow, doesn't it? Звычайна на гэтых шпацарах у персонажаў ёсць нейкія каментары, якія вельмі вось у пэўны момант сюжэтны нешта распавядаюць. Гэта неблагі момант нешта новае даведацца ад іх, проста I'm меркаванне. actually looking forward to it. Вось яна зараз каментуе пра тое, што ў школу заўтра. If you wouldn't mind, perhaps we could walk. I'd like to experience the town. І Карамару звычайна нешта прыносіць. Welcome back, Koromaru-san. Адныя плюсы. What is? What's that? You would like? All right. Мне падаецца, у мяне ёсць даволі шмат картак. Вось гэтых, якія Карамару там і Карамару, і ў розныя моманты проста ў часе паатрымлівалі. Мы можам мае сэнс зараз усё прыймаць на сваіх персонажаў. Пачатак семестра. Come to think of it, Ці чула ты чуткі пра культ? Excuse me? Не называй яго так, калі ты нічога не ведаеш. Насамрэч, ужо амаль на 100% вядома, што падзенне прыйдзе. Яны ведаюць пра падзенне. Падзенне гэта і ёсць канец сусвету. Адкуль яны пра гэта ведаюць? Мы нічога не можам з гэтым зрабіць. Адкуль яны даведаліся пра падзенне? Ну, па тыпу, хто ім мог распавесці? Можа, проста гэта рэлігіёзны культ такой па тыпу пакланяе, які Нікс пакланяецца, яны ведаюць адкульсьці. Listen. Ці ведаеш ты пра манаха, якога называюць IQ? Ён настолькі знакаміты, што яны зрабілі шоу па матывах яго жыцця. Я не ведаю, пра якое шоу і гаворка. Гэта тое, што ён сказаў наконт Новага года. Новы год адзначае пачатак падарожжа ў нейкае месца. Дзе знаходзіцца гэтае месца, пра якое ён гаворыць? Другое жыццё, альбо... Ну, давайте падказку. Underworld. Аід, Тартар, усё гэта. Наше навагодняе ўпрыгожванне гэта толькі маркеры, які адзначае наш шлях да магілы. Прыкладна так. Ён быў даволі эксцэнтрычным. Так, ну я зразумеў. Падчас Новага года ён звычайна насіў з сабой палку з чэрапам на ім. Окей. Ён хадзіў і гаварыў, што смерць набліжаецца рандомных проста прахожым. Я зараз чую усе тыя тэмы, якія мы не чулі. Вось гэта ўся музыка, яна ж не... Ну, па тыпу толькі ў гэты месяц апошні пачынае граць. Вось гэтая тэма, напрыклад. Мы даволі даўно не былі ў класе. Выглядае так, што нашыя настаўнікі, нашыя, ну, не сябры, як яны, класмейтс, тыя, хто аднакласнікі, вось, аднакласнікі, у іх выглядае, што ў іх усё добра. Ты заўважыў, што Джунпэя не хапала? Не заўважыў.
for the rooftop before Я бачив, afternoon classes бачила, як він started. йшов на дах одразу після класу. Perhaps he decided to skip the first day of the А чому він semester. вирішив пропустити перший день семестру? Не ждаєш пойти на дах? Я б ждала з тобою порозмовляти. Джунпей так само пише, що ожидає зустрітися на даху. Добре. Oh. Sorry, I don't really have a reason to be up here. У мене I насамрэч just няма sort of ніякай felt прычыны like быць тут, але ў мяне было адчуванне, што я жадаю гэта зрабіць. Only to find Junpei here as І well. я тут знайшла Джунпея. I guess I just felt the urge myself. Такое адчуванне, што ў мяне ў самога было такое ж жаданне. Maybe we've been through so much together that our wavelengths are insane. Магчыма, мы пра столькі прайшлі, што мы на адной хвалі зараз. That's just your Ты просто сабе imagination. уяўляеш. If I'm on the same wavelength as Junpei, Калі я на той I'm же gonna самай хвалі change є, the што і channel. Джунпей, мне трэба будзе змяніць гэтую хвалю. Anyhow, it's so nice today, isn't it? Даволі прыемны дзень сёння, так? The wind's a little chilly, but the fresh breeze feels great. Looking from here, the view ain't that bad. Ну, і адсюль адкрываецца даволі прыгожы краявід. It's familiar scenery, but I guess that's why it's so calming. Нягледзячы на тое, што гэта ўжо знаёмая сцэна, магчыма, за гэта яна такая The супакойваючая. end almost doesn't feel real. А канец ужо не адчуваецца настолькі рэальным. People have been passing out and disappearing out of nowhere lately, huh? Людзі зараз страчваюць даволі часта сваю прытомнасць. They've been talking about a lot of shadow-related incidents. Яны on the даволі news, шмат too. размаўлялі ў навінах о падзеях, звязанымі з ценямі. Mitsuru-senpai said it's because there are too many shadow victims. Міцуру гаворыць, што з-за таго, што тут занадта шмат ахвяр ценяў, па тыпу хаванне, гэтае вяртанне, як яно, у той момант той, што ўспаміны знікаюць кожны раз пасля цёмнай гадзіны, і па тыпу чалавека не няма ніякай памяці па гэтых падзеях, гэта ўжо па тыпу крыху развальваецца, настолькі шмат падзеяў з ценямі адбываецца. Людзі ўжо пачынаюць разумець. This is all 'cause of Nyx, huh? Я не вельмі разумею, гэта што, ўсё з-за Нікс? Feels like the world's hit rock bottom. Выглядае так, што быццам бы мір стукаецца аб дно. Тут нават з'яўляюцца дзіўныя культы. I guess this won't be one of those, oh, it was just a dream moments. Магчыма, гэта ўжо не будзе як о, это ўсяго лишь была мара. Ну, ўсё яшчэ. Мы знойдзем нейкі шлях. Yeah, that's the plan. Так, такі план. I'm not gonna try and act cool and say things like I want to protect Я не everyone, буду but тут дуць сабе нешта і гаварыць, што я жадаю абараніць усіх, але I couldn't handle it if the time we spent together disappeared. мне было бы непрыемна, каб час, які мы правялі разам, знік. Yep. Угу. In fact, the tales of the amazing battles I survived should be handed down through every generation forever. Насамрэч, гісторыі аб цудоўных бойках, праз якія я прайшоў, павінны перадавацца праз усе пакаленні назаўсёды. Look who's talking. Хто б Weren't гаварыў? you the one who was sulking and giving us a hard time? Гэта не ты там адпачываў і за цябе ў нас было ўсё было складаней. Well, that was the passion of my youth. You know, I've matured since. Ну ты ведаеш, ужо шмат чаго змяніўся, я пасталеў. You think so too, right? Ты ж dude? таксама так думаеш? Добра. Патрымаем яго. Hell yeah! I'm gonna make the final ball a home run. Don't spoil him. He's gonna let it go to his head again. Не балуй яго. Ён зноў сабе нешта ўявіць. I'm not one to talk, though. I got stuck in my own head and acted out, too. I wonder if I've grown since then. Я думаю, выросла. I mean, it used to be just the three of us, right? У нейкі пэўны момант толькі трое нас і было, хто хадзіў у тартар. If you'd asked me back then, I never would have Калі guessed б мяне it'd come to спыталі тады, this. я бы ніколі не падумаў, што мы прыйдзем так далёка. We've all been through so much this year. Так шмат чаго адбылося за гэты год. Well, yeah, but you gotta look on the bright side. Ну так,
Але табе трэба на гэта пазітыўна паглядзець. Our friendship is way Наша stronger. сяброўства значна больш моцнае. Don't say that with such І a говори straight таким face. сур'ёзным тварам. You're embarrassing me. But I guess it hasn't been too bad. Ну і гэта было не той, каб дрэнна. We've gotten this far together. So Прощай let's see part of the так end. далёка. Так што давайте пройдем до конца. Yeah, let's send them packing. And those two guys from І гэта Strega два хлопцы са стрэгі. О, блін, я пра іх забыўся. Яны ж ўсё яшчэ жывыя. haven't made a move. Яны ўсё яшчэ You know нічога they не gotta be зрабілі. planning something. Блін, реально, слухайте, Джунпей зараз выдал базу, просто жесть. За ўвесь час. Карацей, для тых, хто не ведае, у нас ёсць супернічая групоўка Стрэга. У пэўны момант мы думалі, што мы іх забілі і ўсё, з імі гісторыя скончылася. Але яны перажылі сваю смерць нейкім чынам. Магчыма, Нікса іх вяртала да жыцця. І яны, гэта адбылося прыкладна паўгады таму, прыкладна. Там нешта 4-5 месяцаў таму. З таго моманта мы нічога пра іх не чулі. Яны былі вельмі важным кавалкам гісторыі, вось літаральна да аднаго моманту, калі мы ў адзін вечар амаль усе свае праблемы рэзка вырашылі і толькі даведаліся потым праз месяца два мы даведаліся, што мы насамрэч поўную херню рабілі. Яны гэтая стрэка так і не з'явіліся з таго моманту. We gotta take care of them. Можа гэты культы гэта яны? Трэба аб іх паклапаціцца таксама. Згодны. Яны хутчэй за ўсё Let's прыйдуць show у what апошні момант. These 2F's trio can do. Now that I got you guys, I feel way more pumped. Блін, гэта жорстка. I just remembered. Я толькі што Junpei. узгадала Юкарі. You never gave me Junpei. back that CD. In Ты fact, ніколі you мне never вяртаў returned твой anything CD-дыск. you borrowed. Насамрэч, ты не вяртаў мне ніводную рэч, якую ты мне ўзяў. What? Oh, yeah. Так. That. Ты жадаеш об этом паразмаўляць зараз? Окей. Пум-пум-пум-пум-пум. Куды мы можем? Ну, давайте заезд. Excuse me. That's great. Так, пойнты сталі дайсамі, і ў іх з'явіўся малюнчык. I find myself coming here a lot lately. Я даволі часто сюди приходжу. На апентимент адпраўляецца 9500. Дзякуй вялікі. На жаль, яшчэ алёрты не змяніліся ніяк, але я думаю, што ў некаторай будучыні і алёрты будуць адпавядаць больш дайсікам. Before, I couldn't understand the benefits of coming to these shrines. На которые я не разумела сэнсу прыходзіць да гэтых святынь. But lately that's Але changed. апошнім часам гэта змянілася. This is also where we met Koromaru-san. Гэта last таксама тое summer. месца, дзе мы сустрэлі Карамару апошнім летам. We waited here until we found him. Ён чакаў тут, пакуль мы не зайшлі Although he яго. knew his master had died. Even though. Нават не гледзячы на тое, што ён ведаў, што яго гаспадар памёр. I can understand why now. І я зараз разумею, чаму. What drives people isn't necessarily facts. Што кіруе людзьмі, гэта не абавязкова факты, гэта пачуцці. He knew for a fact that his master had Ён died. ведаў, што яго гаспадар памёр, Feelings of wanting to але be with яго him пачуцці жадалі, каб ён застаўся. I feel the same. І я адчуваю тое ж I самае. recognized the fact that I can't protect you. Я разумела, што я не магу абараніць цябе, але я ўсё роўна прыйшла. Subconsciously, I was Нават не acting based разумеючы on my гэтага, я emotions, rather than logic. рабіла ўсё выходзячы са сваіх пачуццёў, а не са сваёй логікі. I was so confused at the time that I didn't notice it. Спачатку я гэтага нават не... Як гэта? Я спачатку была збянтэжана, і я не заўважыла, але гэта праўда. The parameters governing my behavior seem to have been updated during my time with you. Выглядае так, што параметры маіх паводзін змяніліся, пакуль я была з вамі. У яе ўвогуле гэта першы яе social-link. Мы дагэтуль не развівалі social-лінка з Айгіс. I am thou. Thou art I. То бок толькі ў апошні месяц можна ўвогуле пачаць з Айгіс
ну, повышать social link. Ну, добре, буде чим зайнятися. Thou shalt have Апошні our 20 днів. blessing when thou choosest to create a persona of the Eon Arcana. Іон. Это что? Эон? Я не веду докладно, як це перекладається. Oh, 20-й I номер misspoke. Аркана. I mentioned what drives people. But of course, Koromaru-san and myself aren't people. Угу. Я доктору сказала, что той, что кіруе людьми, але калі так паглядзець, Карамару і я не з'яўляемся людьми. Sorry. Яна выглядае адзінокай. Окей. Ну, можна было бы что-нибудь и сказать. 23 дні. Hey. Так, не ожидаю я есть у Тартар. Там Джунпэй Яси. Thanks. Нехай поготуем. Оп. Ну, я нават не ведаю. Можна падвышаць далей адносіны з АЕС? Можна падвышаць адносіны з іншымі персонажамі. Тут шмат якіх у нас ёсць. Што у нас? Вось яны, нашыя социал-лінкі. Максімальны... з Фукай у нас 8 ўзровень адносінаў. Можна, у прынцыпе, давайте дабіваць тыя, якія магчыма. Юкары таксама 8. Давайте з імі. З кім магчыма, бо мне падаецца, калі мы максімальны ўзровень адчыняем, мы нешта яшчэ паляпшэнне нейкае атрымаем. Таму лепей дабіваць тое, што ёсць. Мы ж рамансім, ўсё яшчэ працягваем. Мы рамансім усіх, каго толькі можам. So, please don't laugh at this, okay? The other day, I let Yukari-chan try a new dish I made. Дала ежу Юкары паспрабаваць. She liked it so much, she ended up eating it І all. яна нават усё з'ела тое, што... Ну, мне блага, я So I told her I was подмацавалася. meant to return the favor for what everyone's done for me. But she got really confused and asked me what favor this was about. It didn't seem like she had any idea what I was talking about, so I told her the whole story. And when I finished, she burst out laughing. She told me I didn't need to do anything like that. She said, when you're friends, you don't keep score. I'd been so negative this whole time. I felt like I needed to be useful to belong here, even though that wasn't true at all. It was just what I was telling myself. I was being blinded by my fear. But understanding this made me realize what I really wanted to do. I've been going on about wanting to repay everyone for what they've done for me. The real reason is a lot more simple. So, will you hear me out? Окей, я слухаю. Normally, I'd ask your opinion on how best to do something like this, but Ну, протягивай. I want you by my side. I want to be together with you forever. Добре, романсим. Де там? А у мене нават... У мяне нават, каб вы разумелі, варыянта-то не было. Ну, нельга просто падвысіць з ёй да максімума адносіны, не зарамансіў яе. Ага. Я ў асабістых адносінах ужо з чалавекам. Там мяне папярэдзілі, што па тыпу, ну ты ўжо ў адносінах з чалавекам. Блин. Гэта ёсць адчуванне, што я дрэнна скончу, але давайте, паехалі. Романсім усіх. Yes, no matter what happens,
handle anything. I love you. Мне падаецца, ну я так звычайна насамрэч не раблю. Ось, але мне падаецца гэта цікавей, што тут можа быць нешта незвычайнае. The time. Do you think maybe we could keep talking for a little longer? Здавалося, такі ціхі хлопець. Не, я звычайна, ну, по типу, один персонаж для романса, і ўсё, і на этом скончваецца. I see you're back. Ось. Але тут усё ж таки неяк... Ну, по типу, ёсць... Мне цікава паглядзець, што гульня можа прапанаваць. По типу, ну, што можа адбыцца ў такім выпадку. Так, з Карамару трэба зазірнуць на другі паверх. Не, нікога няма. Пум-пум-пум. No. Праблема з культам, яно уже распаўсюджваецца па ўсёй школе, па словам Кіріджа. Ну што, наш пасар? Тамара, пайшлі. Oh, good evening. I stopped by the bookstore and it's a bit scary being out at this hour. There have been more and more. Усё больше дзіўных людзей навокал. Окей. Культ распаўсюджваецца. I suppose with Koromaru-kun around, we won't have to worry about walking alone at night, will we? Oh, look at the time. I think we should start heading back. 22 дні. Ну, 21 ужо зараз, нават. Усё яшчэ не вельмі хутка. Ну, па тыпу, няма магчымасці проста ўзяць і праматаць гэтыя дні. Тым больш, што ну, мы зараз тут як бы адносіны падвышаем, і усяляка адбываецца размовы тут. Так, пакуль не будзем пячацца. Нядзеля. Шоу. Я адзінае, што забываюся апошнім часам, у нядзелю шоу ідзе. У нас выросла бульбачка наша. Посадим, але мне падаецца, нават нічога не вырасце. А не, вось, можа. Томаты посадим в этот раз. Ну что, по телевизору есть шоу? Есть. Набываем. Что бы там ни было, уже плевать просто. Рожки есть. А, я не мог набыть его. Блин, ну ладно. Отрымливается уже все. Hey. Thanks. Say, how do you feel about a... А як ти відчуваєш наконт, як оно, рожового алігатора? Що? Що? Рожовий алігатор? Oh, sorry. I was just thinking Ну about такі, ну something. як тобі рожовий алігатор? І я такий, що? See, it's the main character of a story. Гэта галоўны герой гісторыі, якую я пішу. Нічого сабе. Ён нарадзіўся ў зялёным лесе, але ён нарадзіўся ружовым. Ён настолькі адрозніваецца ад усіх, што ён не можа нават паляваць. Так што ён заўсёды галодны. Ён не падабаецца астатнім жывёлам і называюць яго, як гэта, disgusting. Ну, непрыемным, карацей.
Быццам бы ён пракляты. So he was used to living Так што ён alone. прызвычаіўся жыць аднаму. But one day, Але аднойчы ён знайшоў сябра. it was a little Гэта была bird that маленькая had птушка, trouble у flying. якой была праблема лётаць. Every day, the Кожны bird дзень would stand on the pink alligator's back and practice. Птушка стаяла на спіне алігатара і практыкавалася. It's kind of embarrassing to tell you this. Гэта даволі як гэта эмбарасінг. Не памятаю, як перакладаецца, карацей, ну, не бянтэжыць яго, што ён распавядае нам гэта. So, Што ты what do потым you думаеш? think? Уже цікава. Існуе такая кніга «Крэйзі чырвоны кракадзільчык». Там тое ж самае пра птушку, вось гэта ўсё пра... I've never written a Лес? story before, so I'm worried it's not going to be very Я good. ніколі не пісаў гісторыю дагэтуль, так што я бянтэжыўся, што можа мне не вельмі добра атрымаецца. But what matters is that I'm writing it for myself. Але што галоўнае, што я пішу яе для сябе. Perhaps I can show you the entire novel someday. Можа, у нейкі пэўны момант я змогу паказаць табе ўсю навалу. I actually came up with it the other day. Насамрэч, мне прыйшла яна ў галаву літаральна пару дзён таму. I decided I wanted to write a heartwarming story just Я for myself. пажадаў напісаць гісторыю толькі для сябе. I'd like it to be a hopeful tale about finding the meaning in one's life. Я б жадаў, што каб гэта была гісторыя з надзеяй, аб знаходжанні значэння ў жыцці. I think of you when I write. It's like Я I думаю can аб табе, hear калі you пішу. telling me not to die just yet. Быццам бы ты сядзіш са мной і гаворыш мне проста не памры зараз. Окей. The wind is going to pick up soon. Хутка I падыметься can вецер. feel these kinds of things now. Я ўжо нават адчуваю такія рэчы. I hope I have enough Спадзяюся, у time. мяне дастаткова часу. We should leave. Нам трэба ісці. I'd like to see you again sometime. Убачымся пазней. I see you're back. Правяраем другі паверх, бо вось Скіріджа. Час пабачыць. Біяграфіі, якія я рэкамендую, ну, можна пачытаць. Тут сэнс у тым, што з ёй адзіная, у каго няма максімальнага, ну, не палепшана максімальна магчымасцей. І зараз хутчэй за ўсё яно альбо вырасце, альбо, ну, будзе блізка да таго, каб вырасце. Нам трэба будзе, можа, з ёй яшчэ раз пачытаць кнігі. Я не чытала, але яе час ад часу згадвалі ў падкастах Насты з кніжнай шафы. Ага, окей. Там было пра тое, што кракадзільчык адрозніваўся і яго гэта бянтэжыла. Можа, рэальна, ну, спасылка на гісторыю. Рэальную. Ну, як рэальную, тыпу на рэальную кнігу спасылка. Мне падаецца... Слухайце, у нас ужо быў з ёй гэтая размова. Пра людзей пры ўладзе. Можна прапускаць. Мы уже читали гэтую книгу, только нам трэба будзе яшчэ раз пачытаць ее. Жаніцца сабраліся, ну так. Еще по плану. Только романсим мы усіх. Женимся мы на Кіріджа, а романсим усіх просто, потому что, блин, аж опции стиснують. Так. Понеділок знову виходний? Что у нас там виходних? Ага, что некое свято. Так, 11-го свято. Это из-за того, что ось калі быў боксер, каб можна было яго романсіць, мы б романсілі боксера, мы б увогуле Крамару бы романсілі. Так, понеділок. Літаральна, он просто не існуе з кім час пабавіць. Просто няма, ось 0. Добра. Офицер. Я нешта офицер написал. Новые, может, предметы отчинились. Я выпил 4 літри воды, і мой страўнік зараз выбухне. А у мяне новыя шпалеры, і мне шкада. Як у вас справа? Вітаю. Вітаю, what the fuck было. Осторожно со шпалерами. Осторожно увогуле. Не выбухай там.
Тримайся. У нас зараз персона. У нас засталося, я так розумію, 20 дзён у гульні до конца гульні. У нас яшчэ ёсць час, але я не ўпэўнены, што мы паспеем канцоўку побачыць на гэтым стріме. Так. Ці можна набыць нешта ў цябе? Не, я не бачу нічога новага. Ну так, а што ў цябе з'явілася, навошта ты нас пазваў? Ну так, у яго нічога новага, навошта ты... Ну што ты дёргаеш нас? А, вось. Ну. Ну, такое сабе. Ну, хай раз'ем. Яшчэ 20 дзён. Не-не-не, ваду піў не офіцер, ВТФ КБЛР піў. Так. Добра. 20 дзён у гульне, так. Ну, по типу... Адзінае, што не будзе тартару, хутчэй ўсё. Ну, амаль. Ну, я не планую ім карыстацца ўвогуле. Давайте сушалненьку з гэтым падмацуем. Толькі я зноў жа я яго просто прапушчу, я не жадаю. Мне не цікава яго гісторыя зусім. За 1,5 гадзіны 4 літра? Асцярожна, ну, по типу, ну, это до халеры. Это реально до халеры. Спякотна разумею, але лепей ты закидывай лёд у гэтую ваду і пей менш. Ну, по типу, можна папіць занадта шмат вады. Это таксама не карысна. Oh, welcome back. Так. Ну, насамрэч, папіць не той каб шмат. Яны тут сядзяць, адпачываюць. Кармару там таксама просто сядзіць, то бок з ім не пашпацаруеш. Ну, давайте спаць. І я чытаў, што карысна піць цёплую вадкасць, тады больш пацееш, ахалоджваешся. Я думаю, што пры бягучым надвор'і пацець увогуле не праблема, неважно, якую вадкасць ты выпіваеш. Так-то згодны, в этом есть сенс. Просто что, ну, я думаю, потеть не проблема. Просто не проблема, как скинуть температуру. Знову размова об культах. Все говорят, что конец близко. Про что вы там? Просто прочитай, там написано. Ты побачиш, наколькі гэта праўдзіва. 19 дзён засталося. Яна цікавы факт гаворыць, ну, пра тое, што звычайна манеты пакрываюцца, нават алімпійскія манеты, яны не поўнасцю золата, яны срэбраныя манеты, якія пакрываюцца золатам. То бок тэхнічна яны ніколі не атрымліваюць золатыя манеты. Медалі, не манеты. That's why. Так. Вельмі цікаво, але зноў жа, у нас і ніякіх тэстаў не будзе да моманту з'яўлення Нікс. Так, Юкары няма. Калі фулка ёсць, то можна да яе пайсці. Так, фулкі таксама няма. Добра, тады я... З кім яшчэ адносіны у нас высокія? Так, вось фулка 9 ўзровень.
Совет 5 ўзровень, Юкары 8. А, вось за этой дзяўчынкай 6 ўзровень, неблага. Менеджер каманды, яна зараз яе тут няма нідзе. Бізнесмена мы даўно не бачылі. Давайте Айгіс. Не вельмі вялікі. О, Бэбэ. У яго 4. Не, давайте Айгіс все ж таки. Oh, hello there. Thank you very much. I like this place. Мне падабаецца гэта месца. can see the entire Отсюль town бачна from увесь город. here. The moonlight bridge is to the right, and over there is Paulownia Mall. Мост по месячнага свету знаходзіцца справа, і там ужо далей Паўлоні Мол. Oh, Будзем рамансіць, did you know паспрабуем, the але classes мне are падаецца, не going to паспеем. be 19 дзён. Гэта не кожны дзень даступны кожны персанаж. І ёсць яшчэ выходныя, у якія амаль ні з кім няма магчымасці ўзаемадзейнічаць. То бок, ну, Айгіс можа і можна дабіць да максімальнага ўзроўня, калі толькі з ёй размаўляць. Адкуль столькі японскіх зумераў? Што ты маеш на ўвазе? Ты ведаеш, што адсюль можна пабачыць наш інтэрнат? Back in Yakushima, where У I've been Якушыме, staying, адкуль дзе я the ocean спала, waters were much clearer than they are here. вада ў акіяне была значна больш чыстая, чым тут. But I Але мне бы prefer тут the view here. краявід адсюль падабаецца мне, краявід тут падабаецца мне больш. Before I came here, А таго, як I didn't прыйшла even сюды, think about whether I liked the scenery я or нават не not. думала, ці падабаецца мне нешта такое. What about you? Што наконт цябе? Do you І это like падабаецца it here? табе тут? Падабаецца. I'm so glad to hear that. У не пра школьніках японскіх так. Але гэта 2006 год, гэта літаральна міленіалы. У іх там, ну, па тыпу 16-17 гадоў усім. Яны па тыпу міленіалы. Feeling the same way? Watching the same scenery? It's nice. I began to feel emotions towards Я пачала адчуваць various things that I hadn't пачуцці felt before. наконт розных рэчаў, і я гэтага не адчувала раней. It's a little scary Гэта sometimes. даволі пужаюча. But if I can change by being with you, Але калі я магу змяняцца, калі я знаходжуся каля цябе, then I want to cherish these я feelings. жадаю, каб я жадаю захаваць гэтыя пачуцці. Окей. Захаваць не зусім карэктнае слова, а па тыпу I'm sorry ўзрошчваць it's gone гэта on for іх, so long. шанаваць. It's still Я выбачаюся, January. што знікла The настолькі winds доўга. can get quite chilly up here. Это ўсё яшчэ студзень, так што вецер можа быць даволі прахладны тут. It would be awful if you caught a cold. Будзе вельмі непрыемна, калі бы ты прастыў. Oh, there you are. Вітаю. We're all going to Hagakure. Wanna come? Ідзеце ў Хагакура? Давай, пайшлі. Дзе бы гэта ні было. Wow, that was easy. Это было просто. Sonata-san's buying today. Санада Remember that сёння we made in прадстаўляецца. Yakushima? Памятаеш, што мы зрабілі Якушыме? Не памятаю, што мы зрабілі ў Якушыме. Wow, you probably forgot all about it by now. А чаму ты ўсё забыў? Так, я ўсё забыў. Well, you won in the end, even if it was Ice. Ты перамог у канцы, не глядзячы на тое, што гэта была Айгіс. But whatever, А, Sonata-san still lost, У нас right? была стаўка Even if it нейкая took me па like тыпу, 6 хто months to make дзяўчыну it знойдзе сабе. Так, але Санада ўсё яшчэ прайграў. Але мне гэта хоць і заняло ў мяне 6 месяцаў, каб ён прызнаўся. Come on, everyone else already left. Усе ўжо пайшлі. Everyone's okay with the special, right? Так. Okay. 5 specials, please. Man, this is awesome! Sonata-san's never treated us all to ramen before.
Просто надо ніколі нам не купляў дагэтуль раман. I'll accept that I lost. But why do I have to treat all of you? Я прызнаюся, што прайграў, але навошта мне плаціць за ў вас усіх? You're still going on about that? Ты ўсё яшчэ гэтым не задаволена? Come on, Sonata-san, a bet's a bet. You gotta pay up. Давай, Санада, стаўка ёсць стаўка. Трэба аплачваць. All right. Добра, all right. добра. I never Я ніколі не said I казаў, што не would. буду. What's wrong? I Што не guess такая Іс? you doubting me too? Сумніваешся ва мне? No? Не, але. Have you seen the magazine on the counter? Ці бачыў ты, як ён, магазин? Журнал? Нешта надпісна на ім. What magazine? This one. Гэта. Emergence of a Messiah. The charismatic one speaks. Emergence. З головы вылетело слово, карацей, по типу папярэджання месіі. Харызматычны гаворыць. Што? Oh, it must be about that Гэта магчыма за гэта пра гэты культ. Яны па ўсяму інтэрнэту. О. О. Hey, look at this photo. Паглядзі-ка на гэтае фото. So-called Messiah. Гэта наш месія. Што там? What the? Нікога. Is that Гэта Takaya? такая? Пачакайце-ка, хто такі такая? I thought something was up. Я быў упэўнены, што нешта не так. Так што гэта ўсё ж такі Ісус стаў літаральна Ісусам, так калі што. I just lost my appetite. Мне толькі што знік апетыт. Listen. Mankind is currently imprisoned. Зараз зразумела тады, хто гаворыць. Ну, па тыпу, адкуль яны гэты культ так шмат ведае. Ну, ўсё становіцца зразумела. Таму што гэта і ёсць трэга. Ну, была такая думка, але я не быў упэўнены. Так, чалавецтва зараз знаходзіцца ў пастцы грахоў, нянавісці і злосці. But soon, a Але savior will хутка, descend upon this world to break the chains that bind як ён, us and lift us сейвер, to new той, хто heights. ратуе, спусціцца на гэты сусвет і разаб'е ланцугі, якія трымаюць нас, і ўздыме нас на новыя высоты. This great being is known as Гэтая Nyx, істота называецца, вядома як Нікс. and she has blessed me Я with бачыў power яе beyond belief. магутнасць, альбо не, глорій. Ну, магутнасць, карацей. І яна благословіла мяне моцію па-за межамі магчымага. When Nyx arrives, Калі прыйдзе there Нікс, will be no more pain, не будзе больш болю, не будзе больш ахвяр, чалавецтва стане вольным. How the hell does he know about Nyx? Як ён даведаўся пра Нікс? Wait, he's saying that Nyx will save the world? Ён гаворыць, што Нікс выратуе сусвет, але гэта хлусня. I don't think that even matters. Я не думаю, што гэта мае It's all just сэнс. a game to him. Для яго гэта ўсё толькі гульня. That bastard. Для пачвара. but there are those who do not understand the Але ёсць тыя, хто не even разумеюць though they have праўду. also been granted her blessing. Нават нягледзячы на тое, што яны іх таксама тое ж і маюць тое ж самае благословенне. They have acquired the same power Яны as атрымалі I, тую ж самую моц, yet they што і abuse я. it for their own personal Але gain. яны выкарыстоўваюць яе для сваёй асабістай як гэта? Блін, вылетела з галавы зараз. Выгода. Будзе выгода, не ўзгадаў. These miscreants are the ones to blame for the recent Яны tragedies павінны that have been plaguing our streets. у гэтых трагедыях, якія адбываюцца на вуліцах, поўнасцю ўсё хлусня. Wait, is he talking about Ён што, us? аб нас загаворыць? Ну, ось так. Shh, not so loud. We're not the only ones here, you know. Мы тут не адні, цішэй. And what do they mean by the charismatic І one? што ён мае на ўвазе пад гэтым харызматычны? Why is he suddenly a celebrity? Чаму ён раптоўна селеба? Well, apparently Jin was already pretty well known on the internet. Як атрымліваецца, Джин быў ужо даволі вядомы ў інтэрнэце. He's probably good at influencing public perception. І, магчыма, ён вельмі добра карыстуецца уплывам на публіку. Yeah, I bet he orchestrated Takaya's rise to fame by building his brand like a celeb.
Магчыма, ён і кіраваў пад уздымам Такаі, выкарыстоўваючы яго пад, ну, як бренд. Я не ведаю, як гэта нават перакласці. Those two make me sick. Джин. Гэта той з з чемоданом, так? У валізкі, з валізкай, які ходзіць паўсюль, мне падаецца так. Да іх прыйдзе натоўп сектантаў з віламі, паходнямі. Мне падаецца, нам трэба будзе хавацца да самага прыходу Нікс, хавацца дзесьці, а не ў інтэрнаце сядзець. Ненавіжу гэтых двух. Brothers and sisters, I shall go forth to make браты і сёстры. preparations for Nyx's arrival. І мне трэба пайсці, каб падрыхтавацца да прыхода Нікс. But do not fear Але не those бойцеся. evildoers who desecrate their gifts. Nyx shall right their wrongs. Не бойцеся гэтых злачынцаў, якія адмаўляюцца ад яе падарункаў. Нікс выправіць праўду ад хлусні. May your Ну, hearts be не filled with праўду ад peace хлусні, а па тыпу as you await выправіць your іх salvation. дзеянні. Няхай вашыя сэрцы будуць напоўнены спакоем, пакуль вы чакаеце вашага ратавання. Blessed are those who take joy in the coming of Nyx. Благословлены тыя, хто атрымліваюць здавальненне ад прыходу Нікс. The revolution is upon us, my brethren. Рэвалюцыя хутка надыдзе, браты мае. Revolution? Рэвалюцыя? People can't seriously be Няўжо buying людзі this crap, сур'ёзна can гэта they? ўсё ўспрымаюць? Perhaps the power of an exceptionally charismatic individual is the only way to Магчыма, change моц, this nebulous future. моц выключна харызматычнага індывідуума і адзіны шлях, каб змяніць гэтую змрочную будучыню. That's the end of the article. А гэта канец. It appears Strega disappeared again after the Артыкля. interview. Выглядае так, што Стрэга возникла зноў пасля інтэрв'ю. Окей. Well, there's only one place they could have gone. І існуе толькі адно месца, куды яны маглі пайсці, гэта Тартар. They're just wasting everyone's Яны time. проста марнуюць час усіх. Still, it seems they've managed to shift the atmosphere. for the Выглядае так, што entire яны city, змянілі атмасферу ва ўсім горадзе. even if they don't say it out loud. Магчыма, калі яны не They гавораць must гэта be громка, scared inside. людзі напужаны ўнутры. Yeah, they probably are. Хутчэй за ўсё так. Why else would anyone believe this nonsense? Чаму так увогуле камусьці верыць у гэтую хлусню? Гэта ненармальна. Believing what you hear is a choice. Верыць у тое, што ты чуеш, гэта выбар. У іх няма рэальнага шляху даведацца, што гэта праўда. Well, no wonder it feels like the world's ending. We're all gonna die. Я не здзіўлены, што ўсё, што сусвет скончваецца. Мы ўсе памром. But is that so unusual? Ці гэта так незвычайна? All life will eventually come to Усё an end. жыццё ў пэўны момант Is Nyx's прыйдзе да involvement сваёй in that in смерці. some way? Няўжо неяк уплыў ад Нікс змяняе што-небудзь? Death is a natural occurrence in the cycle of Смерць life. гэта Don't all humans realize як это this? звычайная падзея ў цыкле жыцця. А няўжо не ўсе людзі гэта разумеюць? Яны не гатовыя памерці. I guess. Магчыма. Tell you the truth? I never even would have thought about my own death if none of this happened. Калі шчыра, я бы ніколі не падумаў па сваёй смерці, калі б гэта ўсё не здарылася. But we're already here. Але мы ўжо тут, why don't we just так leave it што чаму бы нам гэта проста не пакінуць? at that? Our target is Nyx. Наша цэль If гэта Strega Нікс. gets in our way, we'll deal with Калі them Стрэга too. будзе нам перашкаджаць, мы разбяромся з імі. І гэта ўсё. Блін, Джунпэй пачаў базу выдаваць літаральна ў апошні месяц. Agreed. Згодны. We'll probably run into them in Tartarus anyway. Мы ўсё роўна сустрэнемся з імі ў Тартары. No matter how you look at it. Як бы мы на гэта не глядзелі, яны жадаюць, каб мы зніклі. Promise day's almost here, huh? Абяцаны дзень ужо амаль тут. Абяцаны дзень гэта вось праз 19 дзён праход Нікс. We need to do all we can until Нам трэба then. рабіць усё магчымае да гэтага моманту. Alright. Добра. And first things first. Тады першая we're рэч. gonna need lots of Нам energy. спатрэбіцца шмат энергіі, давайце есці. Мне падабаецца яго Excuse пазітыў. me. I'll add a Hagakure bow to the list. Вы бачыце, я бы жадаў яшчэ боул Хагакуры. Калі ласка. You don't mind, right, Sonata-san? Ты ж не супраць Санада? Oh, Junpei, didn't you say you were eating half of Igus's food too?
Пожикай, Джунпей, ты не говорил, что собираешься съесть еще и полову порции агис? Ну так, агис же не потрібно їсти. Don't worry, I'm starving. Не бентешся, я голодний. You better eat it all. Та бери з'їсть усё гэта. Так, ну добра, рыхтуемся. Рыхтуемся мы вельмі эффектыўным шляхам. Мы захоўваемся і просто ідзем спаць. Я не ведаю, як магу я лепей... Ну, я магу лепей падрыхтавацца. Я магу хадзіць у тартар кожны вечар і прабіваць апошнія прыкладна 30-40 паверхаў. До таго момента, пакуль мы не перамацуемся так, што аднім ударам просто нікс вынесем. Гэта адзінае, што я могу зрабіць. — 18 дзён. Come to think of it. Мой брат дзіўна сябе паводзіць апошнім часам. Так. Калі я пачаў пытаць яго, задаваць яму пытанні, ён мне сказаў, што яго пазвалі далучыцца да клубу, да культу, клубе. Там эскапад. Seriously? Добра. Хлопец на конту гэтага культа дзесьці знаходзіцца ў гэтым клубе, мы можам пашукаць яго потым. Няўжо наш Ісус там знаходзіцца? Там, падаецца, калі кука ёсць, можна максімальны ўзровень падняць, не? Не, няма. Добра. З Вікара яшчэ у нас 8 ўзровень, падаецца, пайшлі. Я раманісе таксама. Thanks. Yes, I'm here. Oh, sorry. Don't scare me like that. Нават не збіраўся. So, there's something I want to ask you. Я б ждал тебе кое-што спытаць. Why do you spend so Чаму ты much праводзіш time так with me? шмат часу са мною? It's gotten you into a whole mess of trouble. А гэта прывяло тебе ў шмат праблемаў. У шмат... Як гэта? Ну так, прынес табе шмат And праблем. honestly, some of the stuff I've said is really not okay. І калі шчыра, некаторыя рэчы, якія сказала, зусім не ў парадку. Is it because we're both Гэта з-за таго, што мы абодва крыстачы персон? Альбо мы сапраўды добрыя сябры? Альбо, магчыма, у цябе ёсць нейкія пачуцці? Я тут романтик, ну, по типу. Выбачце, не раблю галасоў. Жаночы голасы не пацягну. Тым больш, што у асноўным... Так, вось, яшчэ. Мы збіраем, карацей, поўны гарэм. І потым яны мяне паб'юць 100%. Прыкладна на такое і разлічваю. У нас ёсць 3 персонажы зараз. У гарэме. Хлопчыка ў рамансе чамусьці нельга. Калі што, у арыгінальнай гульне быў жаночы персонаж, галоўны герой. І я так разумею, за яе можна было рамансіць хлопчыкаў. That's why I thought you saw me as just a friend like everyone else. Lately, I've found myself getting upset when I've seen you talking with Fuka. It made me scared that I was turning into a petty, jealous person. I felt awful about it. Oh, Не бентешься, Юкари, я и с Фукой зустрічаюсь.
Рэальна, ці ёсць тут нейкая асабістасць, ну, па тыпу, у ведзьмара ёсць такое, што па тыпу, калі ты рамансіш занадта, я не памятаю, я проста не выходзіў у гэта, калі ты рамансіш абодвух, Трысы і Енніферы, то за гэта ты атрымліваеш піздоў. А вось, тут мне хутчэй за ўсё, я не ведаю, ці будзе, ці не будзе. Welcome back. Так. 18 дзён засталося. Усе гавораць мне пра тое, што мне трэба мацавацца, і я неяк адчуваю сябе галупа. Таму што я нічога не раблю, я іду спаць звычайна. У моле нешта там адзначаецца. Так. А, можна ў клуб зараз зазірнуць. Давайте я захаваюся і зазірну. Вось гэты клуб, у якім знаходзіцца хто? Падазроны чалавек. Вітаю. Twinkling like star. Why not join us in the Messiah? You say that only because you don't know the truth. Я ведаю всю правду. Heed the voice of the Messiah and Хай follow голос the Месії path to true ідзе шлях па salvation. шляху сапраўднага вратавання. Окей. Бывай, мужик. Вось он, еще що тут. Так. Зустріться з Месією можна. Цікаво. О, туалети. Ну, по типу такого тут клубець. Ну, ёсць магчымасць сустрэцца з Месіяй. Давайте паспрабуем. Мы тады, я так разумею, сустрэнем гэтага хлопца Ісуса са Стрэгі. Зараз ужо нават вельмі відавочна яго спасылка на Ісуса. Ідзі са мною. Пайдзі пагавары з нашым ратаўніком. Сейвер. Я не ўпэўнены. Той, хто па тыпу ратуе, але... А, ну вось. Хто б мог падумаць. Вітаю, такая. Мне падаецца, гэта ў першы раз, калі ты наведаў мяне. Я ўпэўнены, што ты ведаеш пра будучае ратаванне. То, як я чуў, так. Yes, you certainly wouldn't be so stupid. Так, бо вядома, што ты не быў бы настолькі глупы. I'm certain you've realized Я it by падаецца, ты now. зразумеў ужо гэта... Ты ўжо ўсё зразумеў. We have no further reason to У be нас няма enemies. ніякай мэты быць ворагамі. Your efforts were all for naught. Твои намаганні былі для... Ну, твои намаганні былі непатрэбныя. The dark hour Бессэнсоўнымі. will persist, and Цёмная Nyx will гадзіна bring an застанецца, end to this planet. і Нікс прынясе канец гэтаму сусвету. Fate has been decided, Лёс быў вызначаны. but there is no need to Але не трэба бянтэжыцца. We are simply being freed at Нас last from the вызваляць. illusion of a future rife with betrayal. Мы нарэшце вызвалімся ад ілюзіі будучыні. Future rife with betrayal. Что такое rife? Что такое betrayal? Ну, betrayal, ладно. Что такое rife? Давайте-ка я зараз перакладчык нават адчыню. Rife with betrayal. Ён размаўляе, блин. Ага. Напоўненую... Не, пачакайце-ка. Rife. Мне нават не перакладае. Што такое rife? Распаўсюджаная, паўсюль. Ага. Будучыню напоўненую здрадай. Вось так. Пакарміць яго, ды ён адмаўляецца. Nothing more. Ні больш, ні менш.
All you must do is embrace this Все, что тебе застаецца, гэта прыняць праўду. Do so, and I shall be your shepherd. А зрабі так, і я буду твоім я павяду цябе. Не трэба мяне весці. Гэта бойка толькі пачалася. But of course. А, вядома. That's just the kind of person you are. Ты дакладна вось такі чалавек. So then, you Ну што, intend to ты fight Nyx? збіраешся змагацца з Нікс? Змагацца і перамагчы. I see. Бачу. I scorn those who preach about the future. У яго яшчэ, пачакайце, у яго ёсць рэвальвер і ёсць яшчэ, а гэта што, нямецкі люгер, альбо што гэта? Па тыпу у яго яшчэ адзін дадатковы пісталет, калі у яго ёсць яшчэ пісталет? The world does not need a script that is already written. Міру не патрэбны, як это, сцэнар, не патрэбны сцэнар, які ўжо напісаны. Наконт The Longest Journey я праглядзела запіс стрыму і хочу сказаць, што серыю пачынала з гэтай першай гульні і яна мне добра зайшла, а ўжо потым другую, трэцюю частку. Я так разумею, табе першая частка спадабалася, ці будзе яшчэ стрым? Дакладна будзе, калі на яго занесці поінтаў. Вось, тады 100%. Але мне спадабалася. Мне спадабалася. Трошкі з усімі плюсамі і мінусамі старога квеста, па тыпу вось гэтай як ён, піксель-хантінг, вось гэта ўсё, калі ты шукаеш усе праблемы, ну, калі шукаеш усе взаемадзеянні, то бок без праходжання я бы, мне падаецца, ўжо мне было бы цяжкавата яе праходзіць. Я б проста не вытрымаў так доўга. Але так, ну, я чакаю, я думаю, што мы самае цікавае яшчэ не паглядзелі ў гульні, нягледзячы на то, што поўны стрым быў. Вось. Я повязана з Pentiment до конца нашей эры. Ну, выбач, прыйдзецца. Там нашмат часоў. То бок, ідэя ў тым, каб прасоўваць Pentiment без конца, ну, па тыпу, стрым за стрымом да самага праходжання Pentiment. Увогуле не паглядзелі нічога, акрамя метро і кафе. Ну, мы завязку паглядзелі. То бок, фэнтэзійны сусвет, самы пачатак, і як Эйприл Райан перайдзе да, ну, дзесьці, я не ведаю, далёка ці недалёка будзе пераход у вось у фэнтэзійны сусвет. Так. Пакуль я не скончыў, нічога сабе дамова. Таксама сусвету не патрэбны шарлатаны, хто гаворыць, што будучыню можна спыніць. Што яму патрэбна, гэта проста запусціць занавес. Калі я проста прытрымаюся, калі я магу дачакацца да заўтра, ён робіць выгляд. Гэта слепыя надзеі на будучыне, якое з'яўляецца каранём ахвяр, не пакут чалавекаў, людзей. Іх немагчыма выратаваць, таму што яны чакаюць будучыні, якая не існуе. Не мае без розніцы, ці можаш ты перамагчы Нікс ці не. Чаму ты спытаеш? Таму што ты нават не дабярэшся да яе. На дзень ратавання я буду чакаць на вяршыні вежы, ну, то бок Тартара, каб чакаць прыхода Нікс. І ведай, калі ты збіраешся супрацьстаяць мне, я цябе не пашкадую. Блин, можа мае сэнс літаральна пайсці мацавацца ў Тартара, а? Блин, нешта я баюся ўжо. Можа не, можа мы спакойна ўсё вынесем. Так, флаеры культ распаўсюджваю. Это наконт Нікс. Блин, усё ведаюць пра Нікс ужо.
каб здама усе памрэм. А вось Юкара. Hey there. Я не упэўнены, што мае адносіны вырастуць з Юкара. Ну, пабавім час з ёй, таму што неяк да 10 ўзроўня трэба дабрацца, хутчэй за ўсё ў 2-3 заходы. I see you're back. Так, з фулкай... А пачакайце-ка, ці з фулкай у нас ўжо таксама у яе падмацавана характарыстыка... Ой, не то я націснуў. Так, усё ёсць. Ну добра, тады спаць пайшлі. А што такое адбылося? Што наконт Pentiment? Як так атрымалася, што ў нас ёсць абавязкі да канца свайго жыцця закідваць дайсікі на штосьці? Як гэта адбылося? Вітаю, Елізабет. Людзі забраліся ў Тартар. 2 чалавекі. Ну, у нас ёсць нагода схадзіць у Тартар зараз. Каб падмацавацца і заадно яшчэ людзей выратаваць. Yes, exactly. Я зразумеў. А Вядзьмар? А чаму? А хтось зараз... Нехта Вядзьмара зараз стрыміць за гэтага? Бо я проста не памятаю. Я не бачыў, каб нехта за апошнім часам стрыміў яго. Так, распавядае. Гісторыя вельмі цікава. Галоўнае не заснуць. And so, Так, Юкара няма. Фулка ёсць затое. Я не ўпэўнены, ці правільна я зараз іду з імі час бавіць. Можа, я павінен атрымаць ад іх асабістае... Ну, асабіста яны павінны пазваць мяне, напрыклад, у выходны куды. Welcome back. Я зразумеў. Так, я зразумеў. Гэта Лепус, атрымліваецца, сабе адчыніў магчымасць галасавання. Я проста не бачыў, ну, я потым сядзеў на стрымах, але апошнім часам, калі на стрымах знаходжуся, я неяк зусім у фоне гляджу, трошкі не канцэнтруюся. Так, у нас ёсць магчымасць зараз пайсці ў Тартар. Гэта мы і зробім. Таму што мяне настолькі бянтэжыць, што мы не падмацованыя, ні халеры. Яны там усе такія крутыя. А я праз 15 дзён прыйду, і яны мяне проста паб'юць. Marvelous. I'm looking Так, добра. very well then. Каманда у нас неплохая. Нам толькі патрэбна што? Мы пойдзем... Мы ведаем, што ў гэтым рэгіёне знаходзіцца 2 чалавекі, мы проста прабежымся 20 паверхаў гэтыя. 232 паверх. Можам, у прынцыпе, адразу скокнуць на 200... ён на пару паверхаў вышэй. Ну, мы ў правільным месцы. Oh, there's a treasure chest. Зноў жа, мне падаецца, мы зараз настолькі моцныя, што звычайнымі атакамі я буду ўносіць ворагаў даволі няблага, ну бачце. У прынцыпе. Просто звычайнымі атакамі. Ну, не настолькі моцна, як я думаў. Можа, мае сэнсу ўсё ж такі магчымасці выкарыстоўваць.
Наступным ворагі гэта паспрабуем. All enemies defeated. Good work out there. That was a good workout. The flooring looks uneven. А кофе толькі праз PayPal? Я насамрэч не, ну, не ведаю. Я яго, мне падаецца, нават не тэставаў, што з ім усё ў парадку. Павінна быць усё ў парадку. О! Ход учыніўся. Трэба будзе ім скарыстацца. Калі плануецца канцоўка? Дзесьці... Калісьці. Я... О, блин, я зараз выкарыстаў магчымасць і назад падаб'ецца. Ау. Да, блин, што я спяшаюся так? Блакую. Канцоўка, вядома, калі, але не сённяшні стрым. Калі паглядзець, там яшчэ 15 дзён засталося, і гэта да халеры. Ну, по типу 15 дзён на трыгуне. Карткавыя пакрокавыя, нешта было. Трэба глядзець. Я не дабіў, ну, скажем так, из карткава-пакрокавых я не дабіў Slay the Spire праходжанне за апошняга персонажа. За 4-го. І забойства... Не, мне падаецца, я забіў ужо шпіль, эту вежу, але не прайшоў за апошняга персонажа, нешта такое. Можа, яшчэ штосьці падобнае ёсць, я вось не памятаю. Так, ці ёсць слабасць у яе? Яшчэ раз, я нешта паглядзеў і не ўбачыў нічога. Так, няма. Оу. Неприємно. Наклали статус. Так, это не працуе. Зато мы можем вось гэтым ударыць. І нават яшчэ і крытанем. На жаль, толькі два персонажа зараз не пад кантролем ворага. А у тебя есть некие прапановы, Регана? Бо гучыць як неблагая ідэя. Штосьці на пагуляць. А по типу самастойна? Ну, самастойна рэкамендую Slay the Spire. Яна не сюжэтная, ніфіга. Даволі добрая карткавая, пакрокавая, спакойненько адпачыць. Можна сядзець просто сабе билды збіраць і файненько праходзіцца, нічога сверху яе няма, пры гэтым гэта такі прыемны рогалік. Так, досвед. Мы сюды прыйшлі часткова мацавацца, правильно? Таму мы досвед будем собираць, які толькі зможам. Так. Нейкіх дзвярэй там праходаў няма. Добра. Inscription так, але гэта ўсё ж такі больш пра сюжэт, чым пра карткі. Карткі там зусім простыя. Амада 13 узроўняў можна падняць яму. І Юкары таксама. Гэта я зараз гадзіннік, які я выкарыстаў. Ён дазволіць пасля наступнай бойкі тым персонажам, якіх я абраў. Зараз мы іх абярам. Так, я возьму зараз з сабой Амаду. Замест Кіхіка. Яны даволі неблага замяняюць адзін аднаго. Яны адразу падвысяць сабе. Гэта такі шлях, каб хуценька вяртаць сабе ўзроўні. Зараз любая бойка, яны пад там 12-13 ўзроўней атрымаюць абодва. Нейкая яна вельмі змрочная. Яна мета-гульня. Яна зусім не тое, што ты думаеш. А ў гэтым яе прыкалдэс. Ну, Inscription, я маю на ўвазе. Алёрта не было?
У сенсі. And now, just watch. Алерта на што? Бо ў мяне нічого не з'явілася ўвогуле. Нідзе. All enemies defeated. Good work out there. А, Волчара подпісалася. Блін, у мяне шчыра 0. Нічога не адбылося. У мяне ні ў спісе паведамленняў, ні ва ўзнагародах, ні гука 0. Цішыня поўная. Дзякуй вялікі. Я просто... Ага, пачакай, ты... Просто пытанне дагэтуль было пра кофе. Калі на кофе, то можа я не... Ну, гэты... Ну, гэта я лось, бо ў мяне ўсё яшчэ не ўмею у той, каб ім карыстацца, на мне на яго нічога не заносілі дагэтуль. А, там не магу. Тут, добра, дзіўна, вельмі дзіўна. Бо ні чат, нічога. Твіч, гэта... Усё вінавата Твіч. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Так, у нас... Вось гэта поўнасцю здароўе ўсёй паці вяртаць. Моц воздушных скиллов. А, ну навошта нам зараз лячэнне частковая група, калі мы можам усю групу палячыць, правильно? Узмацнение скиллов. Святло. Моцнае святло па ўсім ворагам. Так і возьмем. А, за PayPal няма магчымасці. Ну, трэба паглядзець. Можа, я бы і нешта яшчэ, які варыянт там можна накінуць, просто... Трэба глядзець, трэба разбірацца. Это мажліва таму, што стрым адначасова з тэлефона і ПК. Ага, можа быць, я не ведаю. Я не зразумела, як на Twitch сабскрайбіць праз PayPal, інструкцыя нешта толькі для стрымераў. Ну, я падпісваўся праз PayPal, ну, даволі давно. Я зараз выкарыстоўваю в основном подписку Prime. Ось, ну, тому что есть Prime аккаунт, Prime, Amazon Prime, короче, подписка. Ось, я ее звычайно кидаю куды-небудь. Так, забыцца на магчымасць. А якую можна забыцца? Вось на аднаго ворага прыбярэм яе, яна не вельмі нам патрэбна. Падвышае атаку, абарону. О, адразу шмат паляпшэнняў для аднаго. О, прилетела. Вось толькі зараз. І уведамленне заявілася. Дзякуй вялікі. Так. Бар'еры. Што яшчэ? Вось гэта неблага, карацей. Вельмі моцны баф, але на аднаго персонажа. Зняць бафы з усіх ворагаў. Чым бы такім... Блин, не пазбавіцца тут намаль ніяк. У яго адзіная фізічная атака неблагая, якую я бы... Давайте, можа, вось эту фізічную атаку не буду браць. Мне спатрэбіцца яна можа. Так, я выбачаюся наконт чата, пропусціў. Там было Балатро. Давайте-ка я хотел поглядеть просто. Мы переключились в теме. Что за Балатро такое? Выглядае неблаго. Так, я памятаю, яе ўсплывала. Але яна нейкая зусім карткавая такая. Ну, по типу не як типу карткавая як. Ёсць добрая. Насамрэч, Inscription добрый прыклад, Slay the Spire добрый прыклад. І ў мяне ёсць яшчэ одна крутая, калі вам падабаецца, калі вам падабаецца Marvel. Калі Арыгана, калі табе цікава добрыя карткавыя гульні, ты не супраць Марвела, то у мяне ёсць 2 рэкамендацыі яшчэ.
Так, добре, ми тут магчымасці ўзялі яму. Поехали Guess it's далей. time to move on. Ну там на жаль не Локі. У адной я нават не ўпэўнены, што ён ёсць у сюжэтцы. Ёсць сюжэтная арыентаваная карткавая гульня, якасная. Гэта Marvel's Midnight Suns. Это вельмі добрая карткавая гульня, такая сабе сюжэтная гульня. Ну по тыпу там слабы сюжэт, але вельмі прыемная карткавая сітуацыя. Яна прыкладэсная, гэта даволі круты канцэпт. Плюс яшчэ ёсць Marvel Snap. Але гэта PvP супраць іншых людзей. Падаецца як складана і па тыпу о не, але я рэкамендую, калі вам падабаецца хоць як ідэя Hearthstone, гэта ад распрацоўшчыка, які зрабіў базавы Hearthstone, і ў Hearthstone асноўная праблема ўся вам у манетызацыі. У Marvel Snap адсутнічае такая праблема манетызацыі, як у Hearthstone. Таму калі вам цікава бойкі паміж карткавыя, то Marvel Snap ашмурэнная рэч. Oh, here it is. It's our chance to go first. Two enemies. Так, Take them. выносім ворагаў гэтых і ідзем на наступны паверх. My persona's ready. О, яны слабыя да маланкі, мы зараз іх вынесем. One enemy down. Biomatic. Now. Ти на кон чого мітою болить? Вітаю. Biomatic, you did it. All together now. Так, сет нам не патрэбны, мы берем у першую чаргу досвід, бо мы спрабуем падмацавацца да надыходам Нікс. Это галоўнае, дзеля чаго мы сюды прыйшлі, мы нават не людзей сюды прыйшлі ратаваць, пофіг на людзей. Ось чалавека, якога трэба выратаваць, але чорт з ім. Зараз забярэм яго. I think we're starting to get somewhere. Так, праходы, і вось ён чалавек. Забіраем яе, у сэнсе не будзем выводзіць яе, пойдзем самастойна далей па паверхах. Давай, Кіхіка, забірай яе. Let's start preparing the analysis. I'll end this. Так, гэта на аднаго ворага святло па ўсім. Вось. The enemy's been taken out. Great job, persona's ready. Amari-kun. Now. One enemy down. I'll end Biomatic. this. Call it out. Можа варта з-за таго, што ў мяне зараз падмацаваныя і Юкары, і Кен, можа мае сэнс замяніць іх усё ж такі. Пры першым тэлепорце мы Marvel Snap недасяжны ў Беларусі. Ага. Блін. Вось гэта, я скажу, гэта бомба. Ну, карацей, Marvel Snap аб'ектыўна найлепшая карткавая гульня PvP-шная за апошні па тыпу пасля Hearthstone, ну, па тыпу з моманту з'яўлення Hearthstone. Вось, літаральна той же самы чалавек і зрабіў яе, і ў яе ўсё праблема вырашана. Гэта вельмі шкада, недасяжна. Яна павінна быць у стыме таксама. Ну так, рэгіён же той же самы. Яна проста ёсць і ў стыме, яна ёсць на мабілке, ну, вось гэта ўсё. Першая... Рэкамендую. Ну, ад мяне рэкамендацыя Marvel Snap вельмі добрая. Первая сюжэтная, але яна, ну, па тыпу, я рэкамендую знайсці яе ў інтэрнэце, бо яна шмат каштуе. Marvel's Midnight Suns. There's our way up. You can do it, Koro-chan. Можа, гэта і можа я тэлепаты і табе з музыку запусціў, да? We won't hold back.
Я нешта гэтае паведамленне прапусціў, на якое ты адказала учара. Блин, а где мне подается мне поведомление? Я не бачу поведомления. Блин, я не бачу этого поведомления, на якое ты отказала вчера. Інкулінація. Мне няма, я паспрабаваў знайсці зараз гэтае паведамленне, у меня просто не існуе гэтага, ну, яго просто няма. Інкулінація. Я нават не ведаю, што за яно. Цікава. Сёння чат нешта Twitch хварэе сёння зусім. Я вось паведамленне, у якім ён узгадваўся, мне яго няма, я праверыў. Что за винкулинати? Так. Так. Зразумеў. Так само у сярэднявечным. Все, згадаў, что это такое. Максимальный запас. Давайте максимальный запас маны. Все, это позбираем. Не только нам потребно было. Нам потребны толькі вораги в основном. Фармить. Так, есть репорт. Давайте замену зробим. Я Кена отдам. Долохода. Зараз замена будзе. Заменяем Кена на... Хто у нас самый низкий ўзроўні? У прынцыпе, я правильно ўсё ўзяў Карамару, ён на 74 ўзровень. І можна на замену яму ўзяць Міцуру, напрыклад. Юкары зараз даволі высокі ўзровень, і нам няма на каго яе замяніць. Яе пакінем як ёсць. Поехали далей. Ну, давайте. Вяртаемся на той же самый паверх, на якім былі. Так, это прокажун, мы его зараз вынесем одной атакой, так? Хирургией. Вось на фоне гэтага я і говорю, што по тыпу сэнса у геймплеі, які я рабіў, ну по тыпу там нешта бафы раскидывать, планаваць нешта, які сэнсы, калі ты не можаш нават гэтага апрабаваць на ворагах, ты просто іх выносіш з адной-двух атак. Ось, у такім стане мы большую частку часу і былі. Зноў ворагі, зноў мы наносім вось так атаку. Ну і гэта была большая частка стартару да таго моманту, як мы зайшлі вось учора, ну, учора ў папярэднім стріме, і вось сёння пачатку стріма мы дзяўбаліся ў адным калідоры там нармальна так часу. Ось. Гульня літаральна да гэтага не рыхтавала, вельмі жорстка пераход. І тут няма чаго забіраць нават. Ну давайте вот гэта паляпшэнне. На наступную бой правда прасцей. Якую мы так вынесем. Two enemies. You can take them. In this situation, I'll hit them where it hurts. Go! Artemisia! Ну ось і ўсё. Просто мы зрабілі чаргу ланцужок за танк і ўсё, і мінус ворагі. Ау, блин. Я уже хотел одной атакой звычайно скончить. Эх ты, ворог. Надо было.
Карацей, я так думаю, што па персоне будзе яшчэ мы можам паспрабаваць умясціцца ў адзін стрым тэарэтычна. Я не до канца ўпэўнены, што гэта трымаецца. Alright, let's get moving. Вось. We found the stairs. Ёсць такая верагоднасць. Атрымліваецца, там зараз 16 дзён засталося, плюс яшчэ ну там ва ўсякай сцэны, плюс сама яшчэ канцоўка. Хутчэй за ўсё, апошняя бойка будзе ну не вельмі хутка. Так, у калідор мы не пойдзем, манат, я разумею. Enemy that can't be defeated. Гэта стрым не апошні, таму што зараз ужо бы, ну, так-то ўжо павінен быў скончыць, ну, па часу. Я просто забег у тартар, думаў, чалавека хутенька выратаваў. Зараз это, як звычайна, хутенька не адбудзецца. Тартар кожны раз, калі я думаю, што ён будзе хуткім, ён ні халера не хуткі. This will do the trick. I'll show you. Дадуць чату ачывку зачакання, вядома. У мяне ёсць спецыяльная паліцыя для ачывак чата. Чат адпраўляецца туды. О, блин, не паспашаўся і не знала, што ворага. Ён адлюстроўвае цемру. Не-не-не, Юкара, куды ты лечыш? 2000? Ах, чмурэць. Толькі што з-за таго, што чарм знаходзіцца на персанажах, а Юкары палячыла на поўнае здароўе ворага. Так, это не подойдет. Ну, так, Bad chance. That helps. I'll hit them where it hurts. так. Ну, одного ворога можна і так атакаваць. Яшчэ не трапляць. Перасталі трапляць у ворагаў. Цудоўна. Давай. Добрый хлопчик. Зараз у мяне ёсць две тэургіі, імі я і буду скончваць яе. Можа нават за адну? Не, за адну не скончыў. Ці варта марнаваць тэургію? Варта. Judgment is here. Are you ready? A proper execution. Battle well fought. Defeated. Good work out there. Добра, у галоўнага героя нашыя намаганні варты таго. Мы атрымалі яшчэ ўзроўні на гэта самых на персонах. Found the stairs. Wanna head up? Так, дзверы манат мы не будзем ужо выносіць. On this floor by now. Ці ёсць для персоны чаты? Не ведаю. Шчыра не ведаю. Oh, there's a treasure chest. Я звычайна ўвогуле чатамі не карыстаюся. Я памятаю, што я карыстаюся чатамі толькі калі зламалася гульня. Ну, па тыпу, калі мне фізічна немагчыма прайсці гульню па нейкай прычыне. Portal to
Так, да, это маланка есть. Давайте-ка. Головный герой. Looks like you can target a weakness. That's an enemy down. The enemy looks. Ну, ось так ми їх усіх і заб'ємо. Мгм. Давай додаткового досвіду візьмемо. Perfect. Just what we hoped for. Нешта гэтыя ворагі ўжо. О, блин, я ж могу взять. Памылка. У мяне ж ёсць гэты самы аксесуар на дадатковы досвід. Чаму я не здагадаўся яго выкарыстаць? Now's the time. Зараз пасля гэтай бойцы возьмем галоўному герою. Так. That's a win for the team. Good job, everyone. Okay. Так, галоўнага героя. Можна каму заўгодна даць, але мне падаецца сэнсу мае толькі галоўнаму герою гэта аддаваць. Так, 8. Амулет плюс 50%. Мне падаецца, гэты вораг нават ад мяне збегаў ужо. Я настолькі моцны. Effective here. You're getting a nice steak after this. Ну, нормально так подвысилася колькасць досвіду. Зараз мы тут усё раскидаем. Careful. The enemy's nearby. Excellent. We have the No, advantage. hit them. You're getting a nice steak Two after this. enemies. Кидаем атаку галоўнаму герою і святло. Ну вось калі такі расклад, ось пераход зноў яшчэ раз жадаю паскардзіцца на той калідор манат, наколькі ён не збалансаваны ў параўнанні з усім асяроддзем. Так, узровень усіх персон, які ў нас ёсць, падвысіць. Давайте возьмем картку гэтую. Так, полностью вертая здоровье. Угу. Вау, это моцно. Не-не-не, давайте вот этой забудемся. Полностью вертая здоровье всей пати и издымая статусы. Ну, отшмурить. You look really cool out there, Goro-chan. Ooh, maybe there's something that... I won't miss my chance. Блин, мана скончилась. Ну, добро. That's an enemy down. Зараз этой пушкой литерально можно всех этих ворогов выносить. The enemy... В принципе, Карамару можно уже отправлять, почивать. Так, досвід возьмем. Угу, так, по 11 тысяч досвіду нормально. Just what we hoped for. Так, а где выход? Выпустите меня отсюда.
Што галоўнае, наш навігатор нічога не гаворыць пра людзей, якіх трэба выратаваць. То бок мы альбо што, дзе ён, дзе гэты чалавек? Вось зараз яна сказала. Занадта далёка. На значна больш высокім паверсе. Ну давайте на значна больш высокі паверх паднімемся, 245. Паблізу. Ага, 250 паверх, яна адчуваеце яго там. Ну давайте вось 247. Нам дали 2 паверха яшчэ падняцца, і мы забіраем этого чалавека. В принципе, можна пакідаць тады... О, тартар пасля гэтага. Тургію не будем марнаваць. Тым больш, што вось зараз пашанцавала, і мы яшчэ і крытанули. У нас ужо ёсць Абадон, мы можам атрымаць яго. А ці варта нам яго атрымліваць? Мы падвысім яму ўзровень, гэта добра. А ці не лепей же падвысіць ўзровень самого галоўнага персонажа? Я думаю, лепей ўзровень персонажа падымаць. О, які прыгожаны. В чым ваша слабасць, мы не ведаем. Так, святло мы не ведаем, ці слабыя мы да гэтага, але паспрабуем. Не слабыя, не галеры. Убіваюць назад. Добра. Тады мы тэургію іх заб'ем, і ўсё. Не будем разбирацца далей. Так, у нас тут на паверх адразу. Яна яшчэ даследавала гэты... О, тут ёсць куфар. Добра, тады не ідзем далей, а заберем гэты куфар. Бо што я яшчэ не ведаю, дзе выхад з гэтага паверху. Маланка ваша слабасць. Добра. Кармару трэба адправіць дадому. Ну, ўжо мы чалавека знойдзем раней, чым я гэта зраблю. Так, маланачкі. Раз. Маланочка 2. Угу. Тримають картку? Ні, досить пустимо. Калі пашанцуе, то вось гэтай куфар, які мы зараз адчынім, ён нам дасць яшчэ адзін гадзіннік, ну, дзверы такія гэтыя з гадзіннікам, якія дазваляюць падвышаць узровень. Мы такім чынам дагонім усімі астатнімі персонажамі, якія там далёка. Так, ты что нам дашь?
персону полепшать. Не, давайте Абаддона заберем. Это даст може уровень Абаддону. Ось, 81. І у яго новая магчымасць вогненная атака. Не такая каб моцная, але ну ладно. That was excellent leadership. Каля ласка, адчыніся, гадзіннік. Не адчыніўся. Когда? We don't see that kind of. Где мой годинник? Отдавайте. Так, это не ре... А, вось лестница. Ну, все, тут осталось только на грим поверсе забрать человека. 8. Great. 8 на вот. Литерально перед нами просто сядить. Як ты забрался сюда? Да, блин, нормально на самой вершине вежи. Я сюда добирался целый год. Yes. Забираем его. И сами выходим. Так, все вырытованы. Калялска узнагороду мою. Here are my wonderful. Mark. Угу. Very well. Oh, hello. Попі Тартару на сьогодні. Ось, у нас застається 15 дзьон до... By the Воно на way, культа буде. Вона прийшла у клуб Escapade. Некие аксессуары там можно набыть. Ну, я пам'ятаю, що там є можливість така. by the way. No way. Ну, нічого такого. У некоторых крамах з'явилися нові предмети. Тільки зараз, за 15 днів до кінця гульні. Так, jeszcze до вечера можно час побавить. Покопаешь куда-нибудь. You know, Окей. Короче, у нас особистий вечір зараз буде з Фукою. На жаль, нічого такого... Sorry if my room smells like food. О, блін, I я don't really пропустив. know how my room smells anymore because I'm so used to it. Did you know that out of our 5 senses, smell is the one that adapts the fastest? So, sorry, I don't know what I'm talking about. Yes, sorry. It's just, this is the first time I've ever invited a boy to my room, so... Калі што, ўсё адбываецца за кадрам. Гэта максімальны ўзровень адносін зараз з Фукай. Мы нічога не побачым, у нас просто быў асабісты вечар. Гульня ні на што не намікае. Намікае, але не намікае. Well, being with you has taught me why. Зараз будзем пераставляць вінду. I Так, think класіка. it's because I never finished Яна і everything так I добра start. справіцца з камп'ютарамі. Я думаю, їй наша дапамога з віндой не патрэбна. People who've never known happiness probably can't imagine themselves being happy in the future either. And that's how I was. I always used to quit before I could find out what good might come from something. I never had a future to look forward to. But I finally realized how I really feel. And so I felt like I needed to tell you. Or rather, I wanted to tell you, no matter how it might change things between us. You know, I think I have what it takes to change. Slowly, but surely, as long as I have you,
I don't think I'll lose my Коль там way. стільки квіток, треба у Фуки спитати. I know. Oh, I almost forgot. There's something I wanted to give you. Here it is. Since you're always listening to Я тільки music, зараз узгадав. I thought Кіріжа you нам might так само на like 10 узроўні дала ключы ад свайго мотоцикла. Гэта вельмі важная для яе рэч. And I think you were a fan of this design, so I tried to match it. Угу. Яна дала свае навушнікі. Нам. This is from my heart. Падобнае Remember how I по told дизайну you на that I наші was навушнікі, pretty які good ми with носимо. machines? Переробила їх трошки. Well, I wanted you to see that side of me instead of my cooking side. I just want you to know everything about me. Угу. Гэта змяніць. Угу. Яны ну, можа, внешні выгляд не зменіцца, але яны значна лепей, чым тыя, што ў нас было. So, Ну так, візуальна у нас what тыя do ж you самыя think? навушнікі вісяць. Really? Oh, I'm so happy. Whenever you listen to them, it'll be like I'm there with you, no matter where we might be. I am thou. Thou art I. The bond thou hast nurtured hath finally matured. The innermost power of the High Priestess Arcana hath been set free. We now bestow upon thee the ultimate form of the High Priestess within thyself. Угу. Ми можемо об'єднати нову персону. Oh, I was having so much fun. Одне з самих I моцних didn't mean ідуть. to keep you for so Розетта. long. I didn't realize it was so late. Oh. We still have time, right? Just a little longer. Please, stay with me. Мы правялі шмат часу з Фукай. Окей, і вось на гэтым усё. Занавес. Oh, Угу. Міцуру і Санада пайшлі прайсці свае экзамены сёння. І заўтра яны таксама будуць на экзаменах. Угу. No. Добра. Яны проста на клас старшэй за нас, і гэта іх апошні год. І апошні семестр у гэтым самым у школе. Oh, right. Окей, добра. Мне падаецца, візуальная палітра змяняецца з кожным днём. Усё больш змрочная. Яна так даволі шэранькая была. Зараз яна яшчэ больш такая пыльная ўжо становіцца. Я амаль упэўнены, што ну, павінна быць. Я ўпэўнены, што мне не прыдумваю я. Яна літаральна змяняецца. Добра. Я захаваюся. У нас остается 15 дзён. Я думаю, что за один стрим... Это ва ўсіх апошні год. Ну так, тэхнічна так. 15 дзён у гульне застаецца. У наступны раз я буду ўжо прабіваць просто 15 дзён. Пофіг, я не буду там рыхтавацца ў тартары. Толькі, можа, людзей, калі трэба будзе выратаваць, я пайду іх паратую. Просто спецыяльна яшчэ трошачкі падмацавацца. Але мне падаецца, гэта ўсё марнаванне часу збольшага. Вось, і мы нікс і так пераможам, я спадзяюся. Вось, і будзем заглядзець канцоўку. Я думаю, што за адзін стрым можна паспець, але я думаю, гэта будзе стрым па тыпу на 3 гадзіны. Ну, прыкладна. Не думаю, што гэта атрымаецца вельмі хутка, таму што я думаю, што канцоўка будзе павольная і будзе шмат дыялогаў.
Ну вось. Такая штука. А я пагляджу зараз, хто у нас чым займаецца, і перадам вас далей. Так. Я бачу, што Ватафака БЛР зараз гуляе ў Baldur's Gate 3, а Малаточак зараз проста чаціцца. Давайте-ка худенька зверну, чым займаецца Малаток. Не вельмі магу зразумець, он нешта па сайтах зараз лазіць. Давайте я перадам вас да Ватафака. І жадаю вам добрага вечара. Я думаю, што магчыма нават зрабіць стрым па персоне заўтра, каб ужо даглядзець канцоўку. Над гифками здзекаюцца. Спадзяюся, што яны там будуць у парадку. Трымайце кулачкі за гифкі. Так, перадаю вас да Ватафака. І пабачымся заўтра. Магчыма, заўтра будзе таксама персона даб'ем ужо. О, зараз добры момант яшчэ ў Ватафаке. Блін, мы прапусцім кат-сцэну, я думаю. Ляцім хутчэй.